Вітаю, спадарства, з вами падкаст Вальнадумства. Вітаю, Францішак. Всіх вітаю. Ведаеце, мы ўжо амаль год вядзем наш падкаст. Да нас прыходзяць маладыя лібертарыянцы, распавядаюць свае гісторыі, і амаль кожны распавядае: вось я пачаў з таго-то, на мяне паўплываў Евген Міхасюк. Што за Евген Міхасюк? Сёння мы якраз з ім і пазнаёмімся. Там-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Евген Міхасюк, беларускі лібертарыянец, адзін ад раджальнікаў ЗБС і былы вайсковы ў Збройных сілах Украіны. Вітаю. Вітаю всіх. Вось, і вот гэта вельмі дзіўна, што амаль кожны такі малады лібертарыянец, ну як малады, ўжо, мабыць, там 25+, там, можа, трохі больш. Усе нам распавядалі пра цябе, і вось пытанне, вот чаму цябе ўсе ведаюць? Як так выйшла? Ну, увогуле, я думаю, што в першую чаргу гэта звязана з тым, што лібертарыянскія движ увогуле такі даволі вузкі. Ну, практычна ўсе лібертарыянцы ведаюць адзін аднаго, там, або ведаюць нейкіх там людзей, типа Романчука, там, ну, тому што не так багата людзей, якія маюць нейкую публічную пазіцыю, называюцца публічна там лібертарыянцамі і гэтак далей. Ну, я думаю, вось з гэтым звязана, і тое, што я займаўся і доўгі час быў актывістам у моладзевым сектары, а багата лібертарыянцаў, я думаю, выхадцы з гэтага моладзевага сектара. Вот, ну, так вот, мы все замэчвалі, я думаю. Ну так, у нас просто атрымліваецца, што госці, якія ў нас былі, і яна амаль усе з заплечам у адзіночання беларускіх студэнтаў. Так? Я вельмі рады гэтаму, тому што трэба разумець, што на пачатку, калі я прыйшоў у ЗБС, ЗБС быў вельмі левы на самай справе па сваіх ідэях, і яны такія, ну, класічную левую заходнюю павестачку типу прасоўвалі, што типу, блин, там правы, ну, я зараз, калі што, не супраць, але, ну, там правы меншасцяў, такія нейкія тэмы, і гэта ўсё, конечно, важна, але я заўсёды казал про тое, што ў Беларусі як бы трошкі іншы контекст, і типу есть нейкія базовыя праблемы, як бы не вырашчаныя там. Ну, правоў няма не толькі ў меншасці, правоў няма ва ўсіх. Ну, і типу гэта вельмі дзіўна падкрэсліваць нейкую праблему асобнай групы, калі мы ўсе там, ну, не маем гэтых правоў. Вот, таму я вельмі рады, што ЗБС нейкім чынам стаў больш нейтральны. Я не могу сказаць, што ЗБС, напрыклад, нейкая такая лібертарыянская арганізацыя, там усё яшчэ багата розных пазіцый, але рады, што яны розныя. А калі ты сам адраджаў ЗБС, увогуле распавядзі, як это пачалося, чаму вырашылі адрадзіць ЗБС, хто вы, так, хто гэтым займаўся і як так атрымалася? Так, я зараз не скажу дакладна, які гэта быў год, 2015, напэўна. Была справа такая, што мы займаліся студэнцкімі пратэстамі, тады былі такая кампанія «Навіта супраць», можа, хтосьці з алдоў, вельмі, хто вывучае паліталогію, беларускую гісторыю, там, пратэстаў і іншых. Карацей, была такая арганізацыя, якая займалася пратэстамі ў БДУ. Студэнты супраць, это хіба 18-й, калі я не помню, ці 17-й, ці 17-й хіба. Калі гэта закон аб адтэрміноўках быў? Не, пачакай, это калі былі гэтыя платныя пераздачы ў БДУ. Гэта якраз такі да 17-го года, это як з того 16-й год. Ну так, магчыма. Вот, і мы там зладзілі типу марш там і ўсё іншае, і мы рабілі багата акцый, і гэта быў такі типа а-ля карацей, да нас там, мовно кажучи, 10 год студэнцкія арганізацыі нейкія не рабілі такія движухи, мы ўсё это зрабілі і акумулявалі вельмі шмат актывістаў з розных універсітэтаў, і з'явілася ідэя, што, ну, окей, у нас там, мовно кажучи, 300 чалавек з розных куткоў краіны, давайте аб'яднаемся ў нейкую арганізацыю. І я пазнаёміўся з людзьмі, якія былі ў той час у ЗБ, і гэта арганізацыя была, ну, фактычна, ну, у стане такой клінічнай смерці, да, тобто яна існавала фармальна, але по факту там было там 2 ці 3 актывіста, ну і в прынцыпе она была неактыўная, мало чего рабіла. Ось, і яны мне сказали просто, типу, арганізацыя офігенская, раскрылі мне гісторыю, там, што она там одна з першых у 90-х з'явілася, але яна памірае. Ну вот, мол, хочеш, забирай.
Вот. И я сказал, офигенский, да, давайте. И мы ее забрали. Обновили там архив, собрали. Я наш выпускала там студэнцкую думку. Гэта, дарэчы, даволі легендарны часопіс, тому што вось CityDoc, хто ведае такі партал пра Менск, гэта стваральнікі студэнцкай думкі яго стварылі. І фактычна 34 Макнет, хто памятае, такі быў праект. Карацей, вельмі шмат. Ну, так разумею, што і назвы там супадаюць, то бок... Да, є, студэнцкая думка, да. Там... І 34, 34 літера. Yes, you know. Ну, карацей, там, насамрэч, вельмі класны канцэпт, што ўсё, як бы, як вот ведаеце, за ті жарты пра масонаў, што ўсё звязана, там літарамі гуляюцца і ўсё іншае, і гэта так і было. І мы, ну, я кажу не толькі, што там я і людзі, якія былі са мной, мы вельмі, як бы, цешыліся гэтым, што мы продолжаем гэту беларускую гісторыю, гэтую лінію. Вот, мы сабралі себе гэтую арганізацыю, аднавілі яе. По факту, конечно, было там супер багата людзей у выніку. Я думаю, пікавыя гэта там каля сотні плюс-мінус у рознай ступені актыўных людзей, але для Беларусі гэта было типа топ. І ўсё, мы стварылі вось такую арганізацыю, зрабілі яе плюс-мінус даволі дэмакратычнай, і яна існуе да гэтага часу. І я ведаю, што ну как, для мяне была заўсёды такая думка, што як ацэніць дзейнасць нейкай генерацыі. Гэта тое, што засталося пасля гэтай генерацыі. Ну, тобто, калі арганізацыя дзейнічае, ты сыходзіш і арганізацыя памірае, значит, гэта была, ну, кіровая твоя праца. Вот, мы сышлі, пасля нас ужо змянілася, як я разумею, 2 пакалення, і арганізацыя ўсё яшчэ актыўна, я вельмі рада, я вельмі цешусь. Я ўжо нават не ведаю, хто там зараз у ЗБС на дадзены момант. Клас, калі б ведалі, мы ўсё адно не казалі. Не, ну, я цікавы, я просто не быў ужо больш за 4 гады ў Европе, і я думаў, што цікава было прыехаць там Варшаву ці Вільнюс і побачыць типа новую генерацыю ЗБС. В сэнсе ты не быў у Европе, ты ж в Украіне. 20 года я пасля пратэстаў у Беларусі не выязджаў з Украіны. Так Украіна це Європа. Вибачайте. Ну, Беларусь таксама, калі так ўжо. Это, вось ты кажаш, ты прыйшоў туды, там была такая, ну, больш левая арганізацыя і так далее. А ты сам калі туды прыйшоў, ты ўжо быў лібертарыянцам? Не, мне здаецца, не, я здесь вось прям астанцавана. Про лібертарыянства у меня ўвогуле такая канцэпцыя, што я не шпаваў сабе як лібертарыянец, але па поглядам быў вельмі блізкі да лібертарыянства. І я просто не ведаў, што гэта так называецца. І як бы, калі я сутыкаўся з нейкімі пазіцыямі, я просто адчуваў, што мне гэта не блізка, або напросіць. Я падтрымліваю гэтай думкі, але я называў себе, што я там типа ліберал, я ліберал. Ой, але от дзесь там якраз у 2017 годзе прыблізна я ўжо пачаў сябе паступова ідэнтыфікаваць як лібертарыянец. Таму у ЗБС напрыканцы маёй дзейнасці ў ЗБС, да, я ўжо всім казаў, што я лібертарыянец. Я нават праводзіў нейкія мерапрыемствы сумесна з ЗБС там на тэму лібертарыянства. Так што, так. Класна. Клёва, тобто немає ніякої події, коли ти такой, блін, у мене от такі погляди. Просто я прям пам'ятаю, коли я став лібертаріанцем, просто от подія, там місяць я вже лібертаріанець. Зразумів, що держава хуєє, ось я... Не, гэта я разумеў, гэта, дарэчы, да, мне здаецца, вельмі важны фактор увогуле у людзей, асабліва з нашага рэгіёна, гэта нейкі канфлікт дзяржавы, які адбываецца, да. Я не магу сказаць штосьці, не магу згадаць якісь прям супер падзею, якая так от прям паўплывала. Я памятаю дакладна, што той перыяд я там, мне здаецца, той перыяд, гэта зараз вельмі крыжова прагучыць, але якраз дзесьці там Светов з'явіўся са сваімі вот этими всеми відэа. Я, калі што, не падтрымліваю Светова як бы па яго пазіцыях зараз, але... Не, ну на пачатку відосы былі нармальныя вот гэты. Да, так я про то і кажу, што я якраз з'явіўся, і гэта было цікава. Я таксама памятаю, што лібертарыянства адразу неяк стала супернішевым, і ўсе так з этого як бы, как с мема, короче, угралі, ты, ну, лібертарыянт. Ось, а я памятаю, што я там уже Айн Рэд чытаў, ну, той перыяд, і мне было вельмі цяжка чытаць это, ну, то, што мне такой слог вельмі, ну,
такой незвычайны, там не раманчык звычайны. Ось, але ось такога прям падзея нейкай не магу згадаць. Мне здаецца, проста ў нейкі момант, як я і казаў, што совокупна ўсе свае ідэі я типа загуглил либертарианство, почитал, як бы, что гэта значыць, і такой, блин, у меня як бы нема пунктаў, па якіх не супадае, типа ўсё адзін в адзін. І я так і больш за ўсё, што мне падабалася і падабаецца дагэтуль у лібертарыянстве, гэта канцэпцыя, што ты можаш быць розным. Што типа ты можаш думаць па-іншаму, а хтосьці па-іншаму, і калі вы адзін аднаго не замінаеце, то это ок, да, там, умоўна кажучы, там твоя тэрыторыя, там рабі, што хочаш на сваёй зямлі, да. І я вельмі так цешыцца пачаў гэтай і канцэпцыі, што типа, блин, чаму мы так не жывем, это так проста, да, умоўна кажучы. Вось, і таму, да, і плюс, мне здаецца, яшчэ паўплывала тое, што у меня было заўсёды вельмі рознае асяроддзе, тобто у меня былі людзі таких вельмі правых нацыяналістычных поглядаў, левых, там, умоўна кажучы, камуністычных поглядаў, анархісты, нейкія аўтарытарысты, нават я вучыўся на гестапа, фашысты, і таму я заўсёды думаў не над тым, каб нейкая адна ідэалогія тыпу перамагла, а над тым, як можа ўжывацца грамадства, якім ідэалогіі вельмі розныя. Тобто людзі прям супер по-рознаму думаюць, але геноцид это не выход, да? Таму, типа, калі не Правильно, выход, просто... 100%, да. Я просто скажу, што калі мы адмаўляемся ад гэтай опцыі, то трэба шукаць штосьці іншае. Лібертарыянства, мне здаецца, дае на гэта класную магчымасць. Тым больш Беларусь, якраз мы гістарычна маем вельмі шмат ось такого вось сумеснага пражывання вельмі розных людзей. Да нас і хрысціянства позна прыйшло, і з паганцамі ўжываліся. У нас і гэтыя каталікі з праваслаўнымі, і з уніятамі, і так далей. І зараз вельмі, таксама як бы ўжываюцца. Я не ведаю, ці шмат краін ёсць, дзе выходным з'яўляецца і праваслаўныя, і каталіцкія каляды. Так я про то і кажу. І, калі яшчэ ўзгадаць гісторыю, гэты нават ты ж татары, мусульмане, да, таксама у нас ёсць. І, напрыклад, паташмянамі, здаецца, іх такое этнічнае расселенне было. І таксама не можам сказаць, што, напрыклад, там мусульмане гэта штосьці народнае. Яны там больш за 1000 гадоў ўжо жывуць у нас, типа, камон, да. І, напрыклад, тыя ж ідэі, да, таксама былі заўсёды нейкае падзяленне. І ў часы другой сусветнай вайны, там, як калі выхадаць, на поўдні Беларусі дзейнічалі там суанфо, бульбаўцы так называныя, да. А дзесьці у суседнім лесе сидзелі такія ідэалагічныя камуністы беларусы, якія таксама былі супраць там фашыстаў, як бы за Беларусь, але камуністычныя ідэі. І просто, да, у тебе такі выбар, ты або адмаўляеш усім у іншай ідэнтычнасці, і тады геноцид, або трэба думаць, як это ўсё можа ўжывацца разам. І я пакуль, ось мне зараз 30 год, я пакуль не бачу ніякіх ідэй, якія б маглі камфортна якось стварыць умовы ў Беларусі. А вось ты сказаў, што ты там сколькі там 15-10 гадоў таму прачытаў гэтую праграму лібертарыянства і такой, я згодзін па ўсім пунктах. А зараз ты згодзін? Вось ты атрымаў там досвед розны і досвед там стварэння арганізацыі супраціву лукашыствам і дзяржаве, і вайсковы досвед, ці штосьці змянілася ў тваіх поглядах? Ці ёсць какие-то пункты нейкія, па якім ты уже не вельмі упэўнены? Я скажу, що так, я з пункту гледжання веры у лібертарыянства не змянілася нічога, просто змянілася мае уяўленне пра магчымасці рэалізацыі лібертарыянства, да? Тобто зараз, напрыклад, я гляджу на Беларусь, я разумею, што было бы офігенскі і з пункту гледжання развіцця грамаднага патэнцыялу, з пункту гледжання эканомікі, ўсё іншае рэалізаваць лібертарыянскія канцэпцыі. Але нейкія рэчы, напрыклад, нейкія, да, там, аўтаномнасць рэгіёнаў, да, там, самастойнасць, самакіраванне і іншае, што можа быць у лібертарыянстве, ва ўмовах, калі у тебя є там Расія збоку, якая вялікая, якая не падтрымлівае лібертарыянства і як бы хоча там усіх парабаціць і ўсё іншае, тут трэба прыдумваць нейкія ўсё ж такі а-ля калектыўныя меры як бы абароны, да, там, як з гэтым працаваць.
вот у гэтым я думаю, што я просто бачу, што у сучасным свеце, асабліва ва ўсходняй Еўропе, вельмі цяжка рэалізаваць нейкую тэрыторыю вялікую, ну я маю на ўвазе тэрыторыю дзяржавы поўнай, там краіны ці Беларусі, у лібертарыянстве поўным, тому што людзі недастаткова адукаваны для гэтага і суседнія краіны таксама не дастаткова для гэтага. Але глядзі, тут просто мне здаецца, это такая трохі ловушка для лібертарыянцаў і ўвогуле для людзей прыхільнікаў свабоды, таму што заўсёды, калі дзяржава імкнецца распаўсюдзіць, там абмежаваць свабоды людзей, гэта адбываецца два асноўных апраўдання. Першае, мы не можем даць вам свабоду, бо суседзі. Другая, мы не можем даць вам свабоду, бо вы занадта дурныя. Да. Це так. Я ще раз, я не кажу, што я бы не спрабаваў. Трэба імкнуцца да гэтага, і трэба рэалізоўваць ідэі, звязаныя з лібертарыянствам. Але ўсё ж такі трэба проста разумець кантэкст. Да, не забываць пра яго, таму што я, напрыклад, упэўнены, што, вона кажучы, калі б у меня была такая магічная ўлада, да, там падпісаць нейкую паперку і рэалізаваць, напрыклад, канцэпцыю нейкіх а-ля штатаў у Беларусі, да, там што ёсць тэрыторыі, якія самі вырашаюць там лакальнае заканадаўства, самакіраванне і іншае, і мы б гэта зрабілі. Я просто ўпэўнены, што там праз 3-6 месяцаў Расія б уже захапіла гэтыя ўсе рэгіёны, таму што яны б не здолелі. Але да гэта трэба імкнуць. Ну, тобто я пакуль што з пункту гледжання арганізацыі грамадства лепшым лібертарыянства не бачу. Просто да гэтага трэба ісці. Ну і калі казаць пра абарону, то тут адразу ўсплывае пытанне войска, таму што мы і на падкастах, і ў нашым лібертарыянскім чаціку вельмі шмат абмяркоўвалі якраз такі, ці можна там пабудаваць прыватную армію, ці можна проста кантрактную, ці трэба ось для Беларусі патрэбна мабілізацыя. І вот ты сваім вопытам вайсковым, то што ты скажаш, ці можа Беларусь абараняцца умоўна ад Расіі, калі у нас сістэма там прыватнай арміі, напрыклад, будзе, ці яшчэ штосьці такое? Праблема гэтай дыскусіі проста ў тым, што мы прям фантазуем жорстка, да? І тыпу, калі фантазаваць, тут ужо залежыць ад твоіх. Я вот, напрыклад, Лёша ведае, я такі негатыўшчык, я заўсёды негатыўна ўсё трактую, не ў свой, не ў наш бок. І ў гэтым сэнсе, напрыклад, я бы сказаў так, што калі б у нас там 20-30 год праіснавала гэтая сістэма, прыватныя вайсковыя кампаніі былі бы ўжо сфарміраваны, плюс у мясцовага самакіравання былі бы сфарміраваны свае нейкія органы, да, абароны сябе, як вот па тыпу там у Швейцарыі было, да, там усіх і зброя дома, усе ведаюць, як ёй карыстацца, ведаюць, што рабіць у выпадку там нападзення ворага. У такім кантэксце я думаю, што гэта бы было магчыма, было б магчыма. Але от у дадзены момант, наўпрост зараз, я думаю, не. Я думаю, не, таму што, да, гэта трэба доўгі перыяд падготоўкі да гэтага грамадства. Ну і плюс, напрыклад, факт відавочны, тут я буду такім банальным, людзі, добраахвотнікі, якія ідуць у войска, яны больш матываваныя, яны больш эфектыўныя і, ну, лепш ваююць, чым людзі, якіх мабілізавалі прымусова, да? Але каб яны былі матываваны, трэба, каб, ну, грамадства разумела, што яны там змагаюцца не за дзяржаву, не за карупцыю, умоўна кажучы, не за там якіхось там челікаў, якія сядзяць, а яны змагаюцца там за свой дом, за сваю сям'ю, за сваю свабоду, за свае правы, якія іх ёсць. І вот у такім кантэксце гэта было б эфектыўна. Але яшчэ раз скажу, на дадзены момант мы не ў такім кантэксце. Вот, і насправдзе там шмат лібертарыянцаў кажуць, што вось у вас ёсць краіна, калі у вас ёсць дастаткова добраахвотнікаў, якія згодны яе абараняць, то, ну, ваша дзяржава адаб'ецца ад будь-каго. Але практыка паказвае, што ўсё адно, сколькі б у вас не было патрыётаў, яны скончацца ў такой глобальнай вайне, таму што, на жаль, у ворага ён можа ваяваць рабамі, але гэтых рабоў 5 разоў больш, і, на жаль, вашы патрыёты проста скончацца. І вось калі умоўна все краіны захаду стануць лібертарыянскімі, адмовяцца ад мабілізацыі, то што перашкаджае умоўна там Кітаю, Расіі захапіць проста мясам. Да, яны пакладуць там X5 людзей,
Але божа ім пофіг бачу Не, ну, что перашкаджае ядерная зброя ў гэтых краінах перашкаджае. Ведаеш, ядзерная зброя такая штука, у Расію Кітай таксама ёсць ядзерная зброя, і тут калі ўжо пачаюць абменьвацца ударамі, то Ну і гэта і адбудзецца. Это і адбудзецца. Тут Я не верю. вельмі важна, ці ты мясам адправіш, ці ты добраахвотнікамі. і будуць краіны НАТО адразу пуляць ядзернымі бомбамі, калі Рашка, напрыклад, Але яны будуць на краіны яны прайграюць у іншым выпадку, а з твайго разважання вынікае, што для іх будзе відавочна, што яны прайграюць у іншым выпадку, то так? яны прайграюць спачатку в краінах Балты, напрыклад, так? І яны такі, это ж краіны Балты, нам похуй, мы там у Вашынгтоне сядзім ці ў Лондоне, потым там Малдова, Румунія, Польша, і так патроху. Ну, ты зараз даеш аргументы, чаму краіны Балтыі павінны мець сваю ядерную зброю. Да, павінны мець сваю ядерную зброю. Ну, дык вось і выхад. Давай. Я думаю, я просто до чаго гэта ўсё казаў, тому што вот у нас есть ідэя, што нам трэба там ці прыватную армію, ці мабілізацыйную. Я думаю, што нам просто трэба ядерную зброю забіць на все гэтыя дамовы. Это так, адзінае, што нас можа абараніць реально, калі вы не хочаце там вступаць у НАТО, і калі НАТО вас не возьме там за 2 дні пасля там таго, як мы скінем Лукашенко, напрыклад, нас не возьмут, то все, нас може захопить Россия вот так. У них зараз шмат опыта, это будет супер хутка. А вось ядерная зброя, там годик, 2-3, у нас есть атомная станция, это все реально побудовать. Хотя и зброя уже есть ядерная, только тактичная, уже нормально. Так, хутка просто скажу, что я, напевно, в нейкім сенсі гляджу на приклад Ізраїля, да? Там, наприклад, люди ідуть воювати вельмі ідейно. Тобто їх там, не вилавлюють на вулиці, і там вони не кричать, ні, я не хочу, там, да? І вони доволі ідейно це прийдуть, і коли їх там кажуть, що треба мобілізуватися, у нас війна, люди такі, ок, треба. Зрозуміло, є які атроти, які свалили, типу такі, ні, я не хочу, да? Але більшість людей все ж таки така, ок, я пойду служити. Мне здаецца, што гэта якраз такі пра канцэпцыю згоды, да? То калі у нас існуе нейкая агульная, да, грамадская структура, назовём её дзяржавай, да, есть нейкія публічныя дамоўленасці, што вот мы пагаджаемся, там, што мы вот выконваем такія абавязкі, а дзяржава, умоўна кажучы, такія, да, тому што ў любым выпадку нейкая форма дзяржавы існуе, хоць малая, там, у любым выпадку яна ёсць. І калі мы пра гэта вот так вот разважаем, ёсць нейкія дамоўленасці, то я думаю, што пытанне пайці ваяваць за краіну, калі тебе пагражае штосьці, гэта норма будзе. І людзей будзе хапаць. Хапае Ізраілю, можна кажучы. А пра ядерную зброю, тут таксама пытанне ў тым, што зараз не карыстуюцца ядернай зброяй, напрыклад, супраць Украіны, таму што ёсць нейкае бачанне таго, што гэтыя тэрыторыі хочуць далучыць да сферы ўплыву Расіі, і таму тут не хочуць прям знішчыць усё, а хочуць знішчыць трошкі, каб ім, все, што застанецца, забраць себе. А калі мы перейдем у фармат, што ва ўсіх ёсць ядерная зброя, я думаю, што войны зменяць свой характар і будзе хутчэй канцэпцыя типа выжжанай зямлі вакол Расіі. І вот у гэтай канцэпцыі можна, ў прынцыпе, всю і Балтію, і Беларусі, Украіну як бы разбамбіць, просто каб там 200, 300, 500 кіламетраў да Расіі ніхто не жыў. Вось, як бы, і ўсё. І ядерная зброя ўсё не дапаможа. Тут пытанне, што ты не разбамбіш просто так. Калі ты запускаеш ядерную зброю, балістычныя ракеты, то па цябе ёсць вялікая верагоднасць, што вялікія гульцы тыпу Кітаю ці Штатаў, яны самі запусцяць прэвентыўна гэта ўсё. Таму што ты ж не ведаеш, вот сядзіш у Штатах і вылетаюць ядерныя ракеты. У цябе есть там хвіліна, што падумаць, што рабіць. І хтосьці можа просто там класна гэтыя 2 кнопкі і разбамбіць там прэвентыўна гэта ўсё. Таму гэта вот чаму вось была зараз жа гісторыя, да, што Пуцін, Россия межкантынентальнай балістычнай ракетай запусцілі па Украіне. Але там цікавы кантэкст, што было до гэтага. Пуцін, ён яшчэ там за дабу 10, за сотні да пуску улетел там свой бункер кудысьці. Яны папярэдзілі амерыканцаў. Спачатку, походу, злілі просто выведка зліла амерыканская і эвакуяваліся гэтае пасольства. А потым яны за гадзіну паведамілі амерыканцаў, што вось мы будзем пускаць
міжконтинентальну балістичну ракету, і, будь ласка, не вбомбіть у нас там превентивно там щось таке. Тому це все не так легко. А от, до речі, ти про Ізраїль казав. Конечно, в Ізраїлі хочуть, не супроть воювати, тому що вони там 20 до 1 забивають ворога, плюс-мінус маленькі втрати несуть. Але коли б вони воювали супроть моцного ворога, типу Росії, ці була б у їх така підтримка і таке жаданість у війська. Вельми цяжка разважаць ізноў жа, таму што вайна супраць партызану таксама не вельмі простая, таму што у тебя няма фронта па факту якогось зразумелага. Нават у них же там няма такого, што сидяць там Хізбалла в окопах, там дефаюцца, да, там такого немає. Яны просто ведаюць, што прыблізна тут мы кантралюем, прыблізна тут мы не кантралюем, але нават там, дзе Ізраіль кантралюе, там таксама адбываюцца тэрарыстычныя акты, напады, іх бомбят таксама балістычнымі ракетамі, там Іран той же, і гэтак далей. Тут там такая вайна, яна таксама нельга сказаць, што она простая. Да, у них няма такіх страт, зразумела, як ва Ўкраіне, напрыклад, але ўсё адно. Таму я думаю, што для Ізраіля якраз такі яны рэалізавалі эту канцэпцыю, што грамадзяне гэтай тэрыторыі, краіны разумеюць, што яны або перамагаюць, або іх знішчаюць. І, напрыклад, тэрарыстычныя арабскія гэтыя групы, яны так і кажуць, мы хочам знішчыць Ізраіль, усіх там падбіваць, выгнаць там усё. І таму у них матывацыі выстачае, і праблем з людзьмі няма. І это то, пра што я казаў, мне здаецца, што калі гэта ёсць нейкая публічная дамоўленасць, і ўсе разумеюць навошта яны ваююць, то праблемы не будзе. Окей. Калі казаць пра абарону і не толькі вайсковую, мы ўсім задаем гэтае пытанне, ці падтрымліваеш ты ўступ у Беларусі ў Еўразвяз, ці ў НАТО, ці можа і туды. Калі шчыра, апошнім часам я у нейкім сэнсе мне падобаецца тая пазіцыя, якую займае існуючая ўлада ў Беларусі. Аля ні туды, ні сюды. Я разумею, што мы знаходзімся ў сферы ўплыва типа Расіі, і що это відавочна і гэтак далей, але у тых умовах, які ёсць сёння ў свеце, я думаю, што там няма альтэрнатывы, да? Няма такой опцыі, што ты пайці інтэгравацца ў ЕС, да? Я думаю, я бы хацеў нейкай Беларусі будучага захоўваць гэты нейтральны плюс-мінус статус, і ў ідэале супрацоўнічаць з усімі. І з ЕС, і ўвогуле увайсці і ў Еўразійскі саюз торговы, і ў Еўрапейскі торговы саюз, да ўсіх далучыцца, каб была максімальная свабода гандлю, таму што я думаю, што ў Беларусі, як тэрыторыя, у якой няма нейкіх вялікіх рэсурсаў, адзінае, што чым мы можам скарыстацца, это перавярнуць наш мінус, это памежнае палажэнне паміж двумя захадам і ўсходам на плюс, зрабіць такім тэрыторыі гандлю, тэрыторыі, дзе рэсурсы і злева і справа, можна злева забраць тэхналогіі, справа рэсурсы, і ўсё это на нашай тэрыторыі аб'яднаць. Нейкую такую канцэпцыю эканамічнага развіцця і прасоўваць. А для гэтага трэба сябраваць з усімі. І нават Расія, я супер у прямым сэнсе баюсь расійскай дзяржавы, потому што яна суперагрэсіўная, Расія гэта не тая краіна, з якой хочацца сябраваць, але трэба выбудаваць такія адносіны, у якіх негатыўныя эфекты ад гэтай краіны не называны, а тое, што можна ад яе ўзяць, па сутнасці я пра эксплуатацыю рэсурсаў Расіі, да? Іх трэба забіраць і эксплуатаваць, тому што, гэта такі варыянт, мне здаецца, для Беларусі. Але глядзі, калі мы глядзім, напрыклад, пра Еўразвяз, так? Еўразвяз на цяперашні момант суперпратэкцыянісцкі. Так, яны вельмі не хочуць гандляваць з кімсьці па-за Еўразвязам. Так, і калі ты хочаш з імі нармальна гандляваць, то трэба да іх далучацца. Але калі ты да іх далучаешся, ты не гандлюеш з іншымі. Гандлюеш, так, але з вялікімі абмежаваннямі. То бок, паглядзім на гэтых фермераў, якія былі так недовольныя танным хлебам, так, з украінскага збожжа. Тыя ж французы, якія былі вельмі недовольныя тым, што там
была магчымасць падпісання нейкага пагаднення аб вольным гандлю з краінамі Паўднёвай Амерыкі, мы там на нейкім выпуску згадвалі. І яны ўсё это прям блакавалі. І тут атрымліваецца, што ці гэтая пазіцыя, ну, мне падаецца, што ў цяперашнім свеце гэтая пазіцыя і туды, яна нерэальная. Калі ты не ў еўразвязе, то ты па-за еўразвязам. Так? Ну, тут пытанне скажу, што палітычнай дамоўленасці трэба проста разумець, што ну, гэта фактычна гандаль. Мы павінны прапанаваць штосьці захаду такое, што будзе настолькі как бы варта таго, каб з намі пайсці на гэтыя нейкія асаблівыя дамоўленасці. Першае, ну, як казвае гісторыя, любыя, нават самыя нерэалістычныя пагаднення палітычныя могуць адбывацца, гэта пытанне інтарэса. Я бачу для нас гэта тое, што мы знаходзімся між еўразвязам і Расіяй. Расія зараз вельмі агрэсіўная краіна, і усе разумеюць, што ну, будуць быць суседзямі з Расіяй вельмі некамфортна і хочацца як бы, да, і ты можаш быць як бы ўсім другам, да, там казаць, што вот мы для захада форпост супраць Расіі, а для Расіі мы форпост супраць захада і гэтых каштоўнасцей усіх. Вот, і не разыгрываць гэтую карту. Я думаю, што гэта магчыма, напрыклад, нават той же Лукашенко доўгі перыяд да пратэсту 2020 года ён атрымліваў вельмі шмат грошай ад еўразвяза на розныя свае там рэканструкцыі заводаў, гістарычную спадчыну, культурную дзейнасць і іншае, і ў той же час браў просто мільярды ад Расіі. І, в прынцыпе, нармальна функцыянавала гэта і з Еўрапейскім Саюзам там былі не вельмі складаныя візы адкрыць і паехаць там туды. А ў той же час там з Расіі адкрытая воку відна была, да? Ну, тобто, я думаю, што пры пэўных умовах палітычных гэта можна будзе рэалізаваць. І нават краіны, якія зараз выступаюць за эканамічны ізаляцыянізм, яны ўсё адно будуць разумець, што вельмі зручна, калі ёсць нейкая краіна, якая можа быць такім а-ля хабам для нейкіх мутных там дзівішак. Вось, таму я думаю, гэта рэалістычна. Ну, ўсё роўна, глядзі, вось еўразвяз, так, вось то, што ты кажаш, што Лукашенко атрымліваў там грошы ад еўразвяза і так далее, але мы ж гаворым, калі мы кажам пра нейкую інтэграцыю, мы ж гаворым не пра тое, каб атрымліваць грошы, гранты і так далей. Мы гаворым пра тое, каб мець нармальны свабодны гандаль, як унутры еўразвяза, свабоднае перамяшчэнне тавараў, свабоднае перамяшчэнне працоўнай сілы. Это просто, ну, офігенна. У нас штосьці падобнае ёсць з Расіяй. Так, але фішка ў тым, што мы не можам мець гэта з Расіяй і з еўразвяза. Так, тут калі мы атрымліваем свабоднае перамяшчэнне тавараў з Еўропай, то Еўропа кажа, що тады вы закрываецеся ад астатняга свету, гэтак сама, як увесь еўразвяз закрыты ад астатняга свету. Калі, канешне, ну, адзіны варыянт, як я бачу, як это можа адбыцца, это калі мы міжнародны лібертарыянскі рух падымем так, што еўразвяз мадыфікуецца. Вось, і стане больш адкрытым, тады магчыма што-небудзь будзе. Але самі па сабе не ведаю. У любым выпадку у еўразвяза былі розныя праграмы ўсходняга партнёрства, якія якраз былі накіраваны на інтэграцыю заканадаўства, на нейкія больш ліберальныя умовы там атрымання тых же візаў, нейкая гандлю у тым ліку, абмена працоўнай сілы там, ну, то вот, напрыклад, ізноў жа ёсць яшчэ нацыянальныя нейкія ініцыятывы. Зараз тут больш няма ўжо гэтай праграмы, так там Business Harbor, ці як яна называла, да, для працоўных там з Беларусі, якія маглі прыехаць фактычна легалізавацца вот так вот, да, і, ну, здаецца, вот няма ніякіх дамоўленасцяў, і мы такі ўвогуле прарасійскі там а-ля прарасійскі народ, да, але праграма існавала, і яна вельмі дазваляла вельмі проста прыехаць і змяніць сваё месца, дзе ты працуеш. Таму я яшчэ раз кажу, што я думаю, што гэта магчыма, гэта пытанне палітыкі дзяржавы, ну, я маю на тэрыторыі Беларусі, да, і, ну, як гэта ўсё прасоўваецца. Я думаю, што могуць быць якісь і нефармальныя, і на нацыянальным узроўні дамоўленасці. Ну, па факту, нам дастаткова класна сябраваць там з Латвіяй, Літвой і Польшай. І ўсё, нам нават не цікава там Португалія, Іспанія і іншыя краіны, каб у нас рэалізавалася гэтая канцэпцыя. Вот. Ну і плюс трэба яшчэ раз сказаць, шукаць плюсы. Напрыклад, калі дзякуючы нашаму хабу, нашай тэрыторыі Польша, Літва, Латвія могуць там атрымліваць у 2 разы танней там нафту або газ, я думаю, ну, всім будуць плеваць, магчыма гэта палітычна рэалізаваць ці немагчыма, усе проста рэалізуюць гэта і ўсё.
Таму што Но про нафту і газ можа быць, тому што ўнутры еўразвяза ніхто не вырабляе нафту з газам надта. Так, але ёсць рэчы, якія ўнутры еўразвяза вельмі надта вырабляюць, ну і зноў жа узгадваючы тых польскіх фермераў, якія бы, ну, па сутнасці збожжа ўкраінскае пацякло, кошты на хлеб знізіліся, прям рэзка знізіліся ў Польшчы, але ўсе былі недовольныя. Усе былі недовольны, усе казалі, усе тыя ёбаныя украінцы. Так, понижае цану на хлеб, мы хочам плаціць 3 еўра. У іх, і гэта, дарэчы, таксама тут даю развяза, просто у развяза там дзікія гэтыя рэгуляцыі, так, і мне реально палякі даказвалі, што з-за гэтага вось украінсках збожжа у нас там рак будзе. Це ці што-небудзь такое. Ось, і еўразвяз атрымліваецца, ну, асабліва калі паглядзім на такія вось краіны, як кшталту там Францыі і так далей, якія там маюць, ну, увогуле нават на агульнай еўразвязаўскай тэрыторыі ўсё супер зарэгулявана, так? Вытворчасць супер зарэгуляваная. І адзіны спосаб, як пры гэтым ты можаш гэтую вытворчасць падтрымліваць, ну, два метады, якія яны могуць выкарыстоўваць. Першае, это датацыі, што яны актыўна робяць. Без датацыі іхная сельская гаспадарка так настолькі зарэгуляваная вынішчылася. Другое, гэта пратэкцыянізм, каб іхная гэтая сельская гаспадарчая прадукцыя не магла канкураваць з зробленай без такіх рэгуляцый прадукцыі. І вось, і атрымліваецца, калі мы хочам, каб нашая прадукцыя была запушчаная ў еўразвяз, то альбо мы робім тыя ж рэгуляцыі, так, што таксама, і гэта адна з прычын, чаму шматлікія лібертарыянцы кажуць, што трэба нам трымацца далей ад еўразвяза, каб не мець гэтых вось кучу рэгуляцый. То бок альбо мы робім вось гэтыя вось кучу рэгуляцый, ну альбо нічога, альбо нас не пускаюць, так, альбо і наше збожжа застаецца ў нас. Глядзіце, мы же тут так панкуем фактычна, да, тобто мы зараз не можам казаць пра то, што вот мы сидзім, да, урад Беларусі, і мы абмяркоўваем, як бы нам апісацца ў рыначак Европы, і ці варта нам уводзіць рэгуляцыю ў Беларусі. Зараз свет імкліва змяняецца знешняя палітыка дзяржавы, змяняецца ідэалогія тых партый, які ва ўладзе знаходзяцца. І, напрыклад, у левой, як бы, агульна там сацыялістычнай такой движухі у них было там астатнія дзесяцігоддзі іх правлення. Яно закончылася тым, што зараз па ўсім свеце, я маю на ўвазе заходнім свеце, назіраецца, як бы, крен у бок на супраць, давайте больш пра сябе думаць, менш якось там рэгуляцыі ўводзіць, ізалізацыянізм, да, тое, пра што мы сёння ўжо казалі, ну і агульна такія ідэі, ну, можна кажучы, антисацыялістычная вось гэтая павестка, да, позва дня. І я гэта да таго кажу, што мы не ведаем, што будзе праз 10, 15, 20 год і як будзе выглядаць Европа. Магчыма, праз 20 год, калі у нас, можна кажучы, новыя генерацыі там беларусаў з'явіцца магчымасць неяк паўплываць на тое, як выглядае Беларусь, якую палітыку яна ажыццяўляе. Магчыма, Европа будзе ўжо іншая. Можа, там, як ты кажаш, нарэшце да ўлады прыйдуць людзі, ну, можа, не лібертарыянскіх, але такіх, ну, про-лібертарыянскіх, скажем так, поглядаў, які будуць выступаць супраць рэгуляцыі, які будуць разумець, як працуе рынок, як што ўсіх гэтыя абмежаванні яны толькі больш шкодзяць. Магчыма, яны не вытрымаюць канкурэнцыю з Кітаем, і праз гэта будуць вымушаны проста жорстка рэфармаваць эканоміку, вызваліць яе ад усіх гэтых абмежаванняў, каб проста, ну, атрымаць нейкі рост. Мы ўсё гэта не ведаем, гэта ўсе фактары, які мы можам толькі фантазаваць. Ну, мы можам глядзець па тэндэнцыі. Я не могу сказаць, што я бачу нейкую тэндэнцыю, што ўсе будуць і далей упарвацца, выбачце, рэгуляцыі. Я напроці бачу, што астатнім часам ўсё больш людзей пачынае казаць, што, ну, ўсё ж такі нешта не атрымліваецца. Вось гэта эканоміка сацыялістычная, якую спрабавалі будаваць у Европе, багата хто кажа, што, ну, не атрымліваецца. Нема тых тэмпаў росту, які хацелася. Напрыклад, у США зараз жа, чаму, напрыклад, трошкі ігнаруюцца нейкім сэнсе вайна з Расіяй, таму што ўсе разумеюць, што галоўны вораг гэта Кітай, яго эканамічны рост, і фактычна сёння мы, ну, як бы бачым, што ўсе такі, блин, нам трэба нейкая мадэль, каб перамагчы вось гэтых неокамуністаў, якія сядзяць у Азіі.
і я думаю, што яшчэ можа 10-2 все там спрачаюцца, падумаюць, але калі не будзе ніякіх вынікаў, не будзе ніякіх перамог, а эканамічны рост камуністаў прадоўжыцца, то гэта прывядзе да моцных зменаў, і гэтыя змены хутчэй будуць спробай вярнуцца ў тыя часы, калі рост быў, а гэта часы меншай рэфляцыі, па факту. Вось, і я думаю, што да, і зараз эта ідэя уже ёй. Таму я бачу такую тэндэнцыю. І гэта да чаго это ўсё? Да таго, што магчыма у той час, калі ў нас будзе магчымасць вырашаць штосьці па Беларусі, мы будзем жыць у іншым свеце, і якраз такі гэта будзе той свет, які будзе патрабаваць нейкія транзітныя такія краіны, якія могуць выступаць такім кардонам, памежам між захадам і ўсходам. Вось. Таму это так, тут тэндэнцыя такая можна, той ж Мілей, так? Да, Мілей. Зусім было неверагодна пару год назад падумаць, што вось лібертарыянец стане там прэзідэнтам такой вялікай краіны. Але вось у іх такая сістэма, дзе ў іх усім было відавочна пройгрыш сацыялістычнай мадэлі. У іх была вельмі... І у іх сацыялістычная мадэль была, не зусім такая еўрапейская, так? У Еўропе, вось мы даволі часта падымаем гэтую тэму. Вось, напрыклад, возьмем Штаты, не берем Еўропу, возьмем Штаты, вось выбары ў іх нядаўна адбыліся, прыйшоў Трамп да ўлады, так? А ты за кого голосовал? За Камалу ці за Дон? А це за кого б ты голосовал? Вядома, падвоенае грамадзянства, беларускае, США. Вось, і глядзі, і прыйшоў Трамп, і з аднаго боку ён кажа пра паніжэнне падаткаў, ён кажа пра дэрэгуляцыю, з іншага боку асноўны пункт ягонай эканамічнай праграмы это пратэкцыянізм. Это прям нумар 1, на которым ён ішоў, і калі нават паглядзець дэбаты гэтых іх віцэ-прэзідэнтаў, якія былі, так, то да і нават і самой Харріс з Трампам па эканамічных пытаннях мне здаецца, што нават часцей каманда дэмакратаў выказвалася больш ліберальна. Таму што пытанні эканамічныя, якія яны закраналі, это былі пытанні вольнага гандлю. І гэты Вэнс, ён там ледь не сказаў, па-моему, ён сказаў этому як яго там звалі? Неважна, ён уже палітычны труп. Вось, свайму апаненту сказаў там, што той ім штосьці кажа, вось там эканамісты кажуць, што гэта прывядзе там да таго, навука кажа, што гэта прывядзе да таго. Ён кажа, навука гэта эканамічная ўсе гэтыя гады казала, што адкрытыя межы гэта добра для эканомікі, і мы бачым, што яна там памылялася і так далее. То бок аж да такой ступені ідзе антысвабодна-рынкавы наратыў у нібыта рынкавага кандыдата Трампа. І мы глядзім на Еўропу, мы бачым вельмі падобныя рэчы ў гэтым плане. Ось я гляджу Польшча, напрыклад, так? Тут ёсць гэтая партыя канфедэрацыя, якая па вялікай колькасці пытанняў з'яўляецца даволі ліберальнай, эканамічных пытанняў. І не толькі эканамічных, але ў асноўным на эканоміку ліберальную яны робяць накірунак. Пры гэтым яны грамчэй за ўсё крычалі пра ўкраінскае збожжа. Так? Тэндэнцыя дзіўная. Дзіўная 100%, проста я думаю, што гэта гістарычная спіраль, і нейкія пазіцыі грамадства /дзяржаў будуць паўтаряцца. І пытанне проста ў тым, у якім выглядзе і наколькі доўга і наколькі моцна. Мовна кажучы, тое, што зараз ідзе тренд на ізаляцыянізм, гэта зразумела, ён 100% будзе нейк рэалізаваны, але пытанне проста, што будзе пасля, да? Пасля ізаляцыянізму все могуць сказаць, а давайте зараз зробім камунізм яшчэ крутей, але можа быць скажуць, што окей, мы зразумелі, што ізаляцыянізм это таксама нейкая лажа, все ж таки давайте рухацца ў бок мінімізацыі рэгуляцыі і абмежавання, тым ліку на гандаль, і все іншае. І гэта нармалёва. У гісторыі такія выпадкі бывалі, багата якія краіны занималі пазіцыю ізаляцыянізму, пасля выхадзілі з яе і рухались па іншаму трэку. Таму да, я і кажу, што мы можам зараз казаць, у якім свеце мы будзем жыць там па 220 год. Зараз тэндэнцыя бліжэйшых, умоўна кажучы, 10 год плюс-мінус зразумела, але што будзе пасля, не. Таму, просто трэба глядзець і, я думаю так, нам просто варта прытрымлівацца плюс-мінус тых же самых поглядаў на працягу ўсіх дзесяцігоддзяў, займацца распаўсюджаннем гэтай ідэі і зрабіць так, каб
окей, мы разумеем, што умоўна кажучы бліжэйшыя 10 год будуць не лібертарыянскімі, да, але можа наступнае 20годдзя, да, там будзе лібертарыянскі. Вось трэба нейкім такім трэке. Хлопцы, коль чарга дойдзе да нас. Мне Или типу. Мне здаецца, вы просто кажаце тэндэнцыі, але ёсць жа гісторыя. У нас ёсць прыклад, што пасля развалу Саўку, ну ці трохі да яго, ёсць краіны, якія вырашылі стаць нейтральнымі, ёсць краіны, якія абралі нейкі блок. І мы бачым, што там краіны Балты, яны зараз сабе жывуць і не дуюць самі. А ёсць краіны, якія вырашылі там як Украіна стаць нейтральнай, сказалі, да мы будзем з тымі сябраваць, там тым з тымі там сябруем, тым плацім туда-сюда, і в Украіне зараз вайна. Беларусь таксама плюс-мінус і з тым рукі пажымала іншым, але зараз яна адназначна прарасійская тэндэнцыя была. Мы з'яўляемся і ў эканамічным блоку з Расіяй, мы ў ваенным блоку з Расіяй, Лукашенко і кроку не ступіць без здагаду Пуціна. Это зараз, але это было з самага пачатку Лукашенко. У нас в 50-х годах у нас адсоткаў 30 гандлю было менавіта з Еўразвязам. Там так было больш з Расіяй, але все адно, ну, нейкі там баланс быў ўсё ж таки. Ну, як... Скажу, што Лукашенко раньше спробовал уже Китай, чему будовался этот великий камень под Менском, это спроба диверсификации этих экономичных потоков и спроба сделать типа не выбор между Европой и Россией, а выбор между Европой, Россией и Китаем. И что типа вот Россия там, можно кажется, там 50%, там Китай 20%, Европа 30%, и уже как бы и норм, диверсификованная экономика, ты как бы не на 100% залежна типа от России и все инше. Але, як то кажуть, не фартануло, не повезло. Так, а ёсць яшчэ Грузія, тая ж самая, якая таксама там сваёй віной туды, там і туды. Але па выніку, ну, все краіны, якія вырашылі быць нейтральнымі, яны ў лайне ў поўным. Ну, тобто, можа, все ж таки трэба ў гэты раз вырашыць як краіны Балты, як Літва, напрыклад, і адразу, як толькі все это лайно разваливаецца, то мы кудысьці там валім, не ведаю, Балты-Чорнаморскі, там, Саюз і еўрапейскі, ну, як па мне, галоўнае, гэта ўсё ж такі НАТО. Блин, просто проблема моя, давайте скажу, якую я бачу праблему. Канцэптуальна можна пайсці ў нейкі блок, просто каб быць у нейкай больш камфортных умовах, развівацца себе патроху, нічто не заважае там праз 10годдзя выйсці з гэтага блоку, калі у тебе ўсё прям тут класна і інше. Але зараз я асабліва адчуваю, ну, не толькі я бачнай па навінам, занебат гэтых блокаў, як НАТО, як, ну, нейкім сэнсе Еўрапейскі Саюз, там є аналітыкі і крытыкі, якія кажуць, што вялікае пытанне, да, там, што з ім будзе, і якім выглядзе будзе, і што, умоўна кажучы, якраз таксама зараз вырашаецца, Еўрапейскі Саюз прадоўжае інтэграцыю ўнутраную, або пачне рух у бок, як бы, большай самастойнасці кожнага суб'ектаў. Ось, я да таго это кажу, што здаецца, што є такая, знаете, гістарычная магчымасць, акно магчымасцяў. І ты ў яго можаш патрапіць, і у тебя ўсё класна, ну, ўсё так бы атрымалась, прыгожая карцінка, напрыклад, як у Польшчы, да? Ну, малайцы. А можа быць так, што гэта ўжо не тое акно магчымасцяў, якое можна запрыгнуць і што ёсць атрымаць. І мне здаецца, што, ну, кажучы, калі там праз 10 год у Беларусі былі магчымасці купіць Еўрапейскі Саюз, яна гэта зробіць, і это ўжэ не прынесенне такога выніка, як прынесло для Польшы, Літвы, там, і іншых краінаў, таму што сам блок знаходіцца ў ну, у крызісе, як бы, да? Вот. Таму цяжка. Але, ну, на нейкі перыяд, напэўна, можна і ў НАТО ўступіць. Калі гэта прынесце нейкую стабільнасць, нейкую бяспеку, але я не думаю, што гэта доўгатэрміновы выхад. Ну, а іншых варыянтаў няма. Беларусь войскам ні ад каго абараніцца не можа. Ну, ні ад каго ад суседзяў. Реально, Польша нас может просто пронести за 2 дні, Рашка може там таксама. Нават Украіна зможа нас прынесці, калі ж так размаўляць. Ну, гэта пытанне. Што там, угадываем старыя, добрыя дзедоўскія канцэпцыі інтэрмарыума, то, ну, навошта нам увогуле гэты все захадны, ўсходні бок, трэба вот палякамі. Інтэрмарыума няма ядзернай зброі, вось у чым праблема. І нас можна просто вот так вот, хто заўгодна. Не, украинцы уже вырашаюць это пытанне. Там, ну, в Украине вынікаюць святло. Думаеце, ну, не выстачае абстрэлы? Да нет, это... Яшчэ летом, калі там, типа,
менш патрэбны, чым зімой. Зімой прайшлі са святлом, а лета без святла. Ну, дзіўна чаму. Нас не бомбу кліпаюць. Да, просто яны разумеюць, што калі будет одна бомба, то гэтага недастаткова, трэба адразу, каб сотня другая была. Тады... Ну, з десятых хаця б таксама дрэнна. Ну да. Окей, вот і, дарэчы, пра абарону, калі мы размаўляем, у нас мы абмяркоўвалі з Францішкам канцэпцыю партызанскай вайны. Яна даволі папулярная сярод лібертарыянцаў, што у вас умоўна няма цэнтралізаванай улады нейкай, у вас у кожнага ёсць там свая М4, М16 калаш, і калі вораг заходзіць на вашу тэрыторыю, вы проста все гуртом пачынаеце партызаншчыну. Як ты думаеш, наколькі гэта ўвогуле рэалістычная канцэпцыя? Ну, вот калі взяць Беларусь, напрыклад. Ну так, тому що ёсць прыклады, дзе это было больш-менш як бы рэальна, напрыклад, з той жа В'етнам Америка прайграла партызанам, так? Ось, але, ну, ёсць прычыны, чаму Беларусь можа быць, не можа быць В'етнамам. Так, і так, твоё меркаванне на такое. Да, ну плюс, напрыклад, тая ж Ірландія, яна фактычна атрымала незалежнасць ад Вялікай Брытаніі, як супермотная імперія, таксама дзякуючы пастаянным канфліктам на тэрыторыі Ірландіі, партызаншчыне, тэрарызму, які проста ў нейкі момант Вялікая Брытанія не смогла, ну, как бы цягнуць, таму што несла вялікія палітычныя унутры краіны сваёй, унутры Брытаніі. Ну, не ведаю. Я зноў жа трапляюсь тут на сваю пазіцыю, што ўсё залежыць ад таго, якія думкі, які ўзровень як бы мыслення людзей на тэрыторыі. Таму што, на жаль, на тэрыторыі Беларусі за астатнія стагоддзя было настолькі багата войн, што, напрыклад, багата хто з беларусаў, калі пачнецца вайна, я думаю, яны займуць пазіцыю, ну, паедзем у Европу. Ось, у нас ёсць дзеці, у нас ёсць сям'я, і, ну, як бы, камон. Я не кажу, што это штосьці дрэннае, проста як факт. Але калі мы ўжо атрымаем досвед пражывання сваёй тэрыторыі не ўнутры канцлагеря, як сёння, да, там, з Лукашенко, а калі у тебя свой дом, свой там бізнес, сям'я, веды, бацькі, сябры жывуць, вам комфортна на гэтай тэрыторыі, і хтосьці спробуе гэтую тэрыторыю захапіць, тобто ёсць матывацыя для змагання, ёсць матывацыя ваяваць, то я думаю, да, канцэпцыя партызанскай вайны непаганая, асабліва для нас. В умовах, што нас там 9 мільёнаў, а расіян 140, і ну, в адкрытай вайне мы не зможам. Нават калі надуць самае ССОшнае войска, суперэфектыўнае, усіх ПНВ ёсць і ўсё іншае, мы не зможам ваяваць. Партызаншчына класны варыянт. А я просто, ну, вось чаму сказалі пра В'етнам, там пра Афганістан і пра ўсё гэта, і пра дэмаграфію ты таксама добра сказаў, што калі у вас нашмат менш людзей, чым у ворага, то партызаншчына гуляе супраць вас. Таму што партызаны, яны втрачаюць, проста могуць там 10 да 1 адносна. Ну, вот зараз воюе Украіна з Расіяй, там на кожнага аднаго там украінца Расія там умоўна 2 людзей втрачае. А калі б была вайна ў Афганістане, Афганістан втраціў, ну там, калі не памыляюсь, там 1 мільён ці 2 людзей. Пры гэтым самі там савкі, яны кажуць 1015, ну, хоць гэта можа быць неправда. Ну, это калі ўлічваць мірняк і там усяк. Тобто і ў В'етнаме тое ж самае. Амерыканцы просто выбамблівалі ўсё, і разам і партызану, і мірняк, і ўсё, што загодна. І Афганістан і В'етнам выжылі таму, што іх просто было да халеры людзей. Іх там народжванасць была просто там, ну, там, в Афганістане там по 10 дзяцей на сям'ю, ну, у нас такога няма. І ты кажаш, што вось 30 плюс, у вас уже ёсць сям'я, у вас ёсць бізнес, вы будете партызаніць, мне здаецца, калі у тебя ёсць дзеці, ты не партызаніш, ты хутчэй зваліваеш Польшу. Это Аліві, па-першае, ну тут трэба разумець, што мы разумеем пад словом партызаншчына, да? Я думаю, што партызаншчына фармата Афганістана або В'етнама ў Беларусі ў прынцыпе немагчыма, таму што беларуская тэрыторыя набагата больш вывучана, урбанізаваная, і няма такіх рэгіёнаў, у якіх ты, умоўна кажучы, не можаш дайсці, да? Ну да, на Палесе ёсць балота, але іх не настолькі багата, каб там хавалася вялікае партызанскае скапленне. Тобто, напрыклад, у Афганістане гэта былі горы і нейкія напалову пустэльныя рэгіёны, якія проста
ну, фізычна няма там інфраструктуры, куды не так проста заехаць на хамерах, каб кантраляваць гэтую тэрыторыю. Таму яны былі такія, да? Ва В'етнаме гэта джунглі, таксама проста непрахадзімыя нейкія тэрыторыі, якія вельмі важка вялікай дзяржаве на сваіх хамерах кантраляваць. У Беларусі гэта складана. І таму я кажу, што адносна Беларусі я хутчэй кажу пра фармат нейкай Ірландіі, а Ірландія гэта была не прэзідэнтчына ў вайсковым як бы сэнсе, а гэта хутчэй былі, ну, давайте будем казаць прямо, тэрарыстычныя рухі, да? І канцэпцыя вось такога падыхода, яна не пра тое, каб перамагчы войска ворага, а зрабіць такі псіхалагічна эмацыйны стан на гэтай тэрыторыі, што проста ажыццяўляць эфектыўнае і нават хоць якоеś кіраванне становіцца немагчымым. І нават такую ж пазіцыю займае і па сённяшняй Беларусі па пытанню барацьбы супраць там Лукашенка, да? Што ты не можаш пайсці войскам змагацца там з Лукашенка, да? Але ты можаш стварыць такія умовы на тэрыторыі Беларусі, што гэты рэжым функцыянаваць эфектыўна проста не зможа. Ну, там только можа ў Менску, Гродно, там Брэсце, Віцебску, а было б не дрэнна так, каб ты трохі раскрыў, таму што зараз нашы слухачы могуць падумаць, што ты заклікаеш рабіць тэрарыстычныя акты. Не, так нават калі так, нават як не памогаш. Мне здаецца, тэрарыстычныя акты, яны часцей працуюць, ну, могуць працаваць і в плюс, а могуць працаваць і в мінус. То есть ты там зробіш адзін какой-нибудь акт супраць там чыноўніка, напрыклад, а лукашыстскае КДБ яны самі зробяць некалькі тэрактаў у метро і скажуць, ну вот яны там так вось так і робяць. Ну і раскрый так крыху больш, якія менавіта акты ты маеш на ўвазе. Ну глядзіце, трэба ажыццяўляць такую дзейнасць, пры якой быць чыноўнікам лукашынскага рэжыму становіцца фізічна небяспечна. Тобто ты разумееш, што твоя сям'я, ты сам, твоя маёмасць, твои сябры, яны знаходзяцца ў нейкай небяспекі. Тобто это тое самае, што сёння робіць лукашэнскі рэжым адносна дзейнасці апазіцыі, да? Тобто яны стварылі такія умовы, у якіх не падтрымліваюць Лукашенка публічна, гэта фізічна небяспечна. Тобто тебя арыштоўваюць, катуюць, звальняюць з працы, забіраюць бізнес і інше. Супрацьдзеянне гэтаму толькі такое самае можа быць. На дадзены момант такое самае ты не можаш прыехаць і небудзь у турму кінуць, так? Падобнае, да, штосьці падобнае пра фізічную небяспеку. Асабліва я, давайте так, я не распрацоўваў план, не, дарэчы, я удзельнічаў, але план там вызвалення Беларусі ПКК, там нейкія умоўны і іншыя. Але я выступаю за індывідуальны тэрарызм, тобто я кажу про тое, што вялікія структуры нейкія стварыць на тэрыторыі Беларусі вельмі цяжка і немагчыма, і таму трэба прасоўваць канцэпцыю, што типа індывідуальнага дзеяння. І да, я думаю, што пад нейкімі акцыямі я маю на ўвазе выключна, не трэба ісці зазываць метро, там гандлёвы цэнтр, это просто не мае ніякага сэнсу. Трэба рабіць вельмі кропкавыя дзеянні супраць чыноўнікаў, супраць сілавога апарата, тобто КДБ, міліцыі беларускай, там іншае. У ідэале выключна супраць тых, хто ажыццяўляе сённяшняю беларускую ўладу. Вот у такім фармаце, калі гэта стане масавым, тобто мы будзем кожны месяц ведаць нейкую навіну, звязаную там у Смаргоне, нейкага там участковага там не знайшлі, да, ось, там взорвалася машина КДБшніка з Пінска, да, і гэта стане масавым явішчам. Я думаю, нейкі момант вялікая колькасць беларускай вот гэтай бюрократычнай машыны, яна засумняваецца ва ўладзе Лукашенка і засумняваецца, ці варта падтрымліваць сям'ю Лукашенка, каб, умоўна кажучы, аднойчы сесці ў машыны і взорвацца. І вось гэта будзе та цана, за якую, я думаю, што вялікая колькасць не захоча плаціць. На сённяшні дзень у беларускіх чыноўнікаў у них выбор. Камфортныя умовы, багата якіх там льгот, такая сабе зарплата, але камфортнае жыццё, або пайсці ў апазіцыю і ўсё. Дзеці ў дзедом, ты ў турму, працы няма і все. Тобто, вось гэтая раўнавага, яна вот такая. Просто вот тут Лукашенко, вот тут апазіцыя, да? Трэба іх гэта неяк ураўняць і зрабіць
так, каб працаваць з рэжымам было настолькі ж або блізка да гэтага небяспечна, як не супрацоўнічаць. Не, ну зараз ты кажаш пра, мне здаецца, нават большую небяспеку, таму што Да, і гэта добра, гэта добра. і тут пытанне, а як гэта ўсё вяжацца з лібертарыянскімі прынцыпамі? Ну, ты ж не нет. Господь, а чому, у вас є чуваки, які вас порабацілі, по суті? У тебе няма іншых інструментаў, вот увогуле, як можна супрацьстаяць іх? Ты, калі няма ніякіх інструментаў, ты выкарыстоўваеш крайні мер. Я хочу тут просто зрабіць такую великую зорочку, да, что вот доброе пытание было фишка, что я не хочу, как зараз было такое, типа, либертарианство выступаю за терроризм, заголовок завтра у новинах, да, ой, либертарианская там парство, Що будеш жити? закликаю робить индивидуальные террористичные акты, да, индивидуализм, потому что мы за индивидуализм. Не, гэта ўсё мем, я просто хочу тут жорстка падзяліць, да, что ідэалагічна, як мы хочам пабудаваць жыццё беларусаў, лібертарыянскі, да, падыход, гэта як бы адна гісторыя. То, як мы хочам прыйсці ў стан, калі мы можам уплываць на палітыку, тобто мы хочам вызваліць ад дыктатуры ў Беларусі, гэта іншая гісторыя. І тут як бы я не магу сказаць, што гэты падыход, да, там тэрарызм, гэта лібертарыянскі падыход. Не, гэта якраз тое, што казаў Лёша, што тыпу мы акупаваная краіна, да, акупаваная рэжымам Лукашенка з падтрымкай Расіі. І у нас няма на дадзены момант ніякіх дэмакратычных, бяспечных, ліберальных, як хочаце іх там назавіце, механізмаў змены нашай улады. Тобто мы не можам пайсці на выбары, мы не можам аб'явіць рэферэндум, падаць у нейкі еўрапейскі суд і іншы. І ў такіх выпадках у нас ёсць толькі два варианта, да, там мы типа чакаем, што неяк пройдзе час і гісторыя складзе такім чынам, што савок разваліўся, да, вось, або мы робім нейкія такія суперактыўныя дзеянні, якія да гэтага прыводзяць. І калі мы кажам пра актыўныя дзеянні, я, напрыклад, не веру сёння пратэсту беларукі, я не веру, што можна выйти там на мітынг у Менску і все такія, ну ладно, давайте поменяем все ж таки это, да? Я думаю, што на сённяшні дзень адзінае, што можна назваць рэалістычным, гэта не там вайсковы заход, да, там дают 5000 беларусаў з боеных калашамі і на бэхах, не могуць вызваліць Беларусь тут заехаць, да. А вось 5000 могуць, просто ты набяры 5. Я думаю, што не, тому што есть фактор Расіі, да, што типа ты ўсё адно... А яны завязлі ўжо там под... Не, нічого они там не завязлі, нормально. Ой, а вось нейкае стварэнне ўмоваў, пры якіх просто функцыянаванне дыктатуры становіцца немагчымым, я веру. І пад гэтым я вот разумею нейкія індывідуальныя дзеянні, якія просто, Але глядзі, ты кажаш пра такое вось размежаванне, што вось ёсць лібертарыянства, а ёсць дзеянні, якія трэба зрабіць. Для вызвалення Беларусі. Так, дык ці можна тады сказаць, што такое вось вызваленне Беларусі ад Лукашэнкі ставіцца вышэй за індывідуальныя свабоды, якія лібертарыянцы як бы ставяць у самую галаву угла. Та, які ты індывідуальныя свабоды парушаеш? Вот, ты робіш... Глядзі, што ты... Якую ты індывідуальную свабоду? Па-першае, ты яго не асудзіў. Суда не было. Окей. Уявім сабе, што быў нейкі суд, так? Уявім сабе... Окей. Калі мы кажам, што нам суд не патрэбен, калі мы кажам, што нам суд не патрэбен, то нам трэба прынамсі гэтыя акты ты можаш рабіць толькі супраць тых людзей, чыя віна не ставіцца пад сумнёў, прычым віна менавіта ў гвалтоўных дзеяннях у знішчэнні людзей. Так? Таму што калі ты ставіш нейкаму там чыноўніку, кіраўніку калгаса што-небудзь такое, ён на ніякіх гвалтоўных дзеяннях не вінаваты. Так, калі ты прапагандысту што-небудзь такое ставіш, не ведаю, якую-нибудь азарёнку там, ці што-небудзь, як мы дрэнна да яго не ставіліся, азарёнак дзейнічае ў рамках свабоды слова. Так што, я бы... Я думаю, што, па-першае, тут класнае пытанне пра тое, каго мы вырашаем, што мы можам там, пакараць, каго не. Мне не падобаецца, што тут трэба выкарыстоўваць нейкія такія а-ля гульнявыя, да, механізмы. Пад гульнявымі механізмамі я маю на увазе, што класічны суд прянкапіт, да, вот мы соберемся тут в краях,
паглядзім на нейкага чалавека, пачытаем яго біяграфію, там умоўна кажучы, удзельнічаў там у разгоне пратэстаў 2020 года, то мы як бы твой лібертарыянскі суд, да, пастанавіў, што забіваць можна. Ой, і ўсё, і у тебя як бы ёсць фармальныя санкцыі рабіць супраць гэтай тэрапіі. Такая гульня мне не вельмі падобаецца, да, але па факту ідэя канцэптуальна непаганая, каб было створана нешта, у якім людзі з адукацыяй маглі бы сапраўды разглядзець усе ты дзеянні, якія робяць сёння чыноўнікі беларускія, нейкія чалавекі, да, там міліцыя, там вайсковыя, КДБ, і даць ім ацэнку і сказаць, наколькі гэта дазваляе свабодзе ў Беларусі існаваць або забараняе. І калі тут ёсць парушэнне свабоды людзей, а тым больш прыводзіць гэтае парушэнне свабоды да смерцяў, да пазбаўлення волі, да выгнання з тэрыторыі, то я вважаю, што да, так гэта было б дастаткова, каб была такая санкцыя, і ні ў каго у будучым у гісторыі не ўзнікла пытання, чаму вось акты рабіліся супраць гэтых людзей, а не супраць іншых. Да? Гэта класная прапанова, гэтым трэба папрацаваць. Але па факту вялікая колькасць людзей, якія сёння працуюць на рэжым Лукашенка, як бы не толькі, карацей, тут не падыходзіць чыста выключнага лібертарыянскі падыход, таму што, напрыклад, ты казаў там пра Азарёнка і гэтак далей, але Азарёнак дзейнічае не ва ўмовах свабоды слова. Таму што, калі б я мог выказвацца на тэлебачанні, і ён мог выказвацца на тэлебачанні, тады б, пытання да яго б не было. А сёння ён, как бы, часціна гвалтоўнага апарата. Ён стварае ўмовы для паліцыі, для міліцыі беларускай, для КДБ. Ён легітымізуе, апраўдывае гвалт у дачыненні іншых людзей і робіць усё, каб гэты рэжым існаваў. Таму я бы тут не... Што з гэтага з'яўляецца злачынствам для цябе? Ён частка канцлагеру, блин, у нас есть глобальный концлагер, у якому есть вот чувак, які каже у микрофон. Вот концлагер, он каже, а сёння мы идем там все в печ номер 1. И вось гэта... Не, пачакай, калі ён кажа, сёння мы ідзем у печ номер 1, то ён непасрэдна ўдзельнічае ў тым, што там з печ робіць. Ён же не стреляе, он просто каже словы. Он просто каже... Калі его не выканаеш, цябе расстраляюць. Спасибо, курч. Я прапанею просто праездзіць. Гэта не тое ж самае, што робіць Азарёнак. Што робіць Азарёнак, это ён кажа, тыя печы, якія ў нас стаяць, это добра. Вось. Ён нікому не кажа ісці ў печ. Ён нічога такога, ён да гвалту дачынення не мае. Нет. Ён кажа пра тое, што гвалт это добра. Ён прапагандуе ідэю. А ты глядзеў, як ён кажа пра пазіцыянераў, што іх трэба давіць, што яны все кончаныя, там іх трэба, чуть там... І вось мы прыходзім да класічна... Вось зараз я чую проста класічныя аргументы, які кожны лібертарыянец чуе, калі пачынае заікацца пра свабоду слова. А ці можна казаць тое, ці можна казаць тое? Мне здаецца, што калі бы прыватнае лицо было бы окей. Калі ён частка прапагандысцкай машыны, якая працуе як адзін арганізм, як завод, як мы уже размаўлялі пра вайну, вот Беларусь зараз гэта концлагер, завод, дзе ўсе яго часцінкі, хтосьці больш, хтосьці менш працуюць на гэтую дзяржаву. І калі зноў ж пачынаецца, насколькі вінны той ці іншы чалавек, это вырашаем проста мы. Тобто, калі казаць пра тэрарызм, няма сэнсу там падрываць учылак, якія там фальсіфікавалі выбары. Я думаю, што і гэта не будуць рабіць, таму што гэта не прынясе эфекта ніякага. А вось падрываць там чыноўніка ці Азарёнка, падрывайце, калі это ваше індывідуальнае рашэнне, падрывайце. Можна я скажу два іх... А нас не забаніць на Ютубе, прабачце просто? Не, нормально, мы концептуально мяркуем. Да, это теория, все. Никого не подрывайте. Да, нет, подрываюсь, конечно. Так вось, я што хочу сказаць, што, па-першае, мы зараз па сутнасці пачалі дыскусію суда, да, тобто гэта тое, пра што мы там 10 хвілін таму размаўлялі, што па сутнасці трэба стварыць нейкі орган кампетентнай, дастатковай адукацыяй, асветай, ведамі, які можа ацаніць гэта і даць, проста ацэнку, наколькі там той або іншы чалавек і яго дзеянне паўплывалі, прызвялі да нейкіх вынікаў. Это першае. Па-другое, пра завод, і пра тое, што мы зараз можам доўга дыскутаваць, там, што это правда вельмі цяжкае пытанне. Па-другое, я думаю, што вельмі важна яшчэ было прызнаць рэжым Лукашенка
тэрарыстычным агрэсарам як такавой як рэжым, да, і вельмі моцна падзяліць, што мы разумеем, датычны ты да рэжыма і не, гэта пра калектыўную адказнасць. Это, напэўна, таксама Францішак часткова і пра гэта кажа, да, што не мае агульнай калектыўнай адказнасці, павінна быць індывідуальна. Але мы павінны ацаніць, типа, вось той рэжым, які існуе, першае, якія фактары дазваляюць яму існаваць, да, ну, хто ты функцыянеры, да, дзякуючы каму гэты рэжым функцыянуе. І калі мы прызнаем, што рэжым гэта являецца агрэсарам адносна беларускага народа, і рэжым функцыянуе дзякуючы вот гэтай вот структуре, усе, хто выходзіць у эту структуру, вінны. Всё, як бы кропка. І тут якраз такі пра індывідуальны выбар. У таго ж Азарёнка, у яго быў выбар, он мог пайці весці дзіцячую перадачу, пра навуку штосьці распавядаць, але ён гэта не зрабіў. Ён пашоў у структуру, якая адкрыта прызывае да гвалту адносінах да пэўнай колькасці людзей. Тобто ён абслугоўвае гэта агрэсара. І, ну, гэта яго выбар, і ён павінен панесці адказнасць за гэта выбар. Но глядзі, уявім сабе такую сітуацыю, што вось мне штосьці ў галаву стрэльнула, я пачаў падтрымліваць Лукашэнку. Так? І вось мае погляды памяняліся, так? І я пачаў лічыць, што Лукашенко это класна, і хай ён у нас там будзе, і ўсё, што ён робіць правільна, так? І пры гэтым я не стану аб гэтым маўчаць, а я раблю там нейкі такі падобны падкаст, толькі там не вольнадумства, там Лукашенкадумства, так? І пачынаю там агітаваць за Лукашенко, агітаваць за тое, што там ён усё правільна робіць. І некаторыя людзі пачынаюць прыслухоўвацца. Я прыважу добрую аргументацыю, яны кажуць, вось маладзец і так далей. У такім выпадку, што я зрабіў? Па факце, я проста адкрыта выказваў сваё меркаванне, якое можа быць вельмі жахлівым, так? Але это адкрытае выказванне майго меркавання. З іншага боку, тыя людзі, якія мяне паслухалі, уявім сабе, што шмат людзей паверыла маіх аргументаў, і такім чынам я напрамую паўплываў на тое, што рэжым Лукашэнкі ўзмацніў свае пазіцыі, і беларуская машына гвалту стала мацнейшай. Ці гэта значыць, што я зрабіў злачынства? З маральнага пункту гледжання, ну, хутчэй з пункту таму, што я памыліўся ў сваіх поглядах, можа быць. Так? А ты на свае грошы рабіў ці на грошы падаткаплацельшчыкаў? А я рабіў на еўрапейскі грант. Ну, тады... Ну, як... А это грошы падаткаплацельшчыкаў. Грошы падаткаплацельшчыкаў. Не ты, якім в дупу засовваць дубінку. А якая роздзельная? Якая роздзельная? Ты пад падаткі ты плаціш пад пагрозай смерці ў любой краіне. Калі ты адмовішся іх плаціць, то это што? Смерці. Таму што, калі уявім сабе сітуацыю, ты адмаўляешся плаціць падаткі. У цябе імкнуцца забраць іх сілай. Калі ты лічыш, што плаціць падаткі неправільна, то ты адмаўляешся аддаваць іх сілай. Што значыць цябе імкнуцца забраць? Калі ты ўсё яшчэ лічыш, што ты робіш правільна, ты супраціўляешся арэсту. Што адбываецца, калі ты супраціўляешся арэсту? Да, амаль не... Тебе просто по башке дадуць, адправіць в турму. Тут уже забивают в Штатах, может быть, только. Не, давайте не будем уходить от темы. Давайте повернемся все ж таки до прапагандызму. Это мы ўсё яшчэ ў тэме, таму што я кажу, што неважна, з якіх падаткаў ты атрымліваеш заробак. Смотрите, вот это такая классическая проблема либертарианства, и мне здаецца, на самом пачатку размовы пра гэта казаў, калі задавалось пытанне, ці веру я сёння, пасля ўсяго досведа вайсковага і іншага пра магчымасць рэалізацыі лібертарыянскага грамадства, і прагучала два, як сам казаў Францішак, вельмі папулярных стэрэатыпных пазіцыі. Першае, магчымасць рэалізацыі лібертарыянскіх ідэй у грамадстве, якое, умоўна кажучы, не адукавана або адукавана недастаткова, і наяўнасць суседзяў, якія хочуць цябе там захапіць, вялікія, моцныя, страшныя, типа Расіі. Я думаю, што зараз гэта дыскусія якраз таксама пра гэта. Ці дыскутавалі б мы, калі б мы жылі ў вольнай краіне з вольным грамадствам, да, у якім такога, ну, там, няма дыктатуры, няма катаванняў, палітычных забойстваў, вайны і іншае. Я думаю, што дыскусія была б вельмі кароткая. Да, ён можа падтрымліваць Лукашенка, ён можа казаць на самыя радыкальныя рэчы, ніякай праблемы ў гэтым няма, ніхто яго за гэта не павінен караць, ён не павінен сядзець у турме. Але дыскусія, калі ў цябе сёння забіваюць людзей, катуюць людзей, садзяць у турму, пазбаўляюць будучыні і іншае, і
у тым ліку гэта дзякуючы гэтым словам даць такую адназначна лібертарыянскую ацэнку, што типа ён мае права, вельмі складана, ну мне асабіста, да. І я бы сказал, што у будучым, калі рэжым Лукашенка не існуе, я быў бы не толькі не супраць, у нейкім сэнсе я бы быў рады, калі былі такія людзі, як Азарёнак, які б казалі: о, 20 год назад, помните, был режим, было классно, да? Я б сказал: ок, ну, такой вот дуралей. Ось. Але сёння я выступаю за тотальнае пакаранне усіх людзей, датычных да гэтага рэжыма, у тым ліку, якія не робяць, не ажыццяўляюць нейкіх фізічнага нейкага гвалта, а проста абслугоўваюць у любым выглядзе гэтую сістэму. Таму што гэта сістэма агрэсары. Да. Гэта сістэма, якая пазбавіла гэтых правоў мяне. І вельмі дзіўна сказаць ім: да, вы можете пазбаўляць меня маіх правоў. Фактычна гэта тое ж. Азарёнак цябе не пазбаўляў правоў. У тым ліку ён. Да, я таксама думаю, што тут все ж таки ёсць адказнасць, і это не калектыўная адказнасць, все ж таки, тому што яны належаць да адной арганізацыі, якая І гэта іх выбар, гэта вельмі важна. Яны не проста, умоўна кажучы, сидзяць у адным кабінеце, а хтосьці робіць, а вот Азарёнак не робіць. Нет, Азарёнак актыўны дзеяч гэтай сістэмы. Ён актыўна, хулай. Так што ён... Да, і ён несе адказнасць. Ён несе адказнасць толькі за... Ну, па-першае, допустим, і мне здаецца, што это нават магчыма, што Азарёнак шчыра верыць ва ўсё, што ён гаворыць. Што ён не робіць этот... Насамрэч, конечно, з майго пункту гледжання, это не мае значэння, ці ён шчыра ў гэта верыць, ці не шчыра верыць, але ўявім сабе, што ён шчыра верыць, так? І так атрымліваецца, што ён ужыве ў сістэме, якую ён падтрымлівае. Ці тое, што ён падтрымлівае сістэму, з'яўляецца злачынствам? На мой погляд, не. Ці тое, што ён адкрыта ўсімі спосабамі, якія ён... што ён дарываецца да мікрафона, якому ён дае і кажа пра свае погляды там, ці гэта злачынства? Не, гэта не злачынства. Глядзі, давай просто адваротна пайдём. Є ж канцэпцыя ў лібертарыянстве агрэсара, так? Ну, вот вельмі проста. Калі ёсць чалавек або група людзей, якія забіваюць і катуюць іншых людзей за тое, што яны адрозніваюцца ад іх ідэалагічна. Гэта агрэсар? Так. Ён частка гэтай групы. Ён стаіць, крычыць: бейце, а іншыя б'юць. Але ён ініфікуе сябе як частка гэтай групы. Ён нікому не аддае загад біць. Ён кажа, што з яго пункту гледжання біць было б правільна. Нет, яшчэ раз, вот стоит 10 человек, вот 5 бьют, а 5 стоят рядом, кричат: да, бьем, мы все разом, мы классные, мы супер. А одного забивают. Ну, ён же уваходит у гэтую групу. Я згоден, што магчыма пакараць нейкага КДБшніка варта больш, чым Азарёнка. Умоўна кажучы, КДБшніка расстраляць, а Азарёнку 20 год даць, да? Магчыма. Як бы по іх дзеянням. Але ў любым выпадку ён несе адказ і павінен быць пакараны. Так што, ну, я просто не разумею. Не, но я тут не згоден просто принципова. А я говорю полно. Это такие рэчы, што... Ну, мы імкнемся зараз разабрацца, ці чалавек, глосячы погляды, а ён не робіць нічога больш, чым глосіць погляды. Ён... Вось асноўнае пытанне, якое ўзнікае пра свабоду слова ў лібертарыянцаў, ці можна заклікаць да гвалту, так? І гэта асноўна, па сутнасці, асноўнае, з-за чаго і абмяжоўваюць свабоду слова, того, што кажа, што хтось там заклікае нібыта да гвалту. І размежаванне, якое ёсць у... Яно таксама даволі размытае у лібертарыянцаў. Гэта ці гэта было аглашэнне поглядаў, ці гэта быў указ. Так? То бок, калі хто-небудзь там, не ведаю, выступіць па нейкаму там тэлебачанню або ў сваім падкасці і скажа, што нам трэба рабіць ісці пагромы, а потым пойдуць нейкія людзі і пачнуць рабіць пагромы. І ён нясе адказнасць за тое, што яны пайшлі рабіць пагромы. На мой погляд, не, калі ён імі не кіраваў. Калі гэта не было ўж такое вось кіраванне з ягонага боку, што ён аддаў приказ гэта тэлевізіна. А калі ён сказаў, што гэта добра ісці рабіць пагром, так? І тут, конечно, гэта момант, у якім з лібертарыянцамі шмат хто не згодны, але мне здаецца, гэта момант,
прынцыповы, ці з'яўляешся ты абаронцам свабоды слова. Таму што атрымліваецца, што мы з'яўляемся абаронцамі свабоды слова ў тых выпадках, калі нам это зручна, калі нам это нармальна, калі вось гэты вось прыхільнік пагрому там альбо прыхільнік там лукашызму, калі яго насамрэч ніхто не слухаецца, так, то тады гэта гаварыць можна. А калі тое, што ён ухваляе, сапраўды адбываецца, то тады ён нібыта ўжо пачынае несці адказнасць. Не, ён выконвае дакладна тую ж функцыю. Францішак, ён не індывідуальнае фізічнае лицо, ён не проста блог, там, які штосьці піша, ён працуе менавіта на рэжыме, ён працуе ў дзяржаўным меды, тобто меды, якое дапамагае ментам забіраць грошы ў беларусаў, і на гэтай грошы ён і працуе. Тобто, калі б ён проста быў бы дурачок, як не ведаю, як Бондрєва, мне здаецца, яна там ні ў які, не знаю, можа, журналістка, я не ўпэўнены, калі б яна проста сядзела ў Мінску, працавала на заводзе і казала гэтыя рэчы, ніякіх праблем, гэта свабода слова. Але калі ты як прапагандыст працуеш на дзяржаву, атрымліваеш грошы ад дзяржавы, то, чаму б цябе там... Окей, максімальна, мне здаецца, што з нацяжкай яму можна сказаць, это спагнаць яго тыя грошы, якія ён атрымліваў з падаткаплацельшчыкаў. Вось гэта вось таксама тут пытанне, ці ты і хутчэй адказ будзе, што не, ці ты несеш адказнасць за грабеж, калі ты атрымліваеш грошы з грабежа, таму што калі ты несеш, то і офіс Ціханаўскай шмат грошай павінен еўрапейцам і гэтак далей. Так, але хутчэй будзе адказ, што ты не нясеш адказнасці, калі ты атрымліваеш гэтыя грошы, таму што тады і сацыялку ўсё выплачваць назад прыйдзецца і гэтак далей. Так, а калі ты не несеш адказнасці, акрамя гэта ён не зрабіў ніякага злачынства. Видите, яшчэ раз, просто как нейкае резюме, да, по дыскусіі падвесці. Я думаю, што ключы разыходжання ў нас у пазіцыях тут у тым, што Францішак, ты кажаш пра свабоду слова і канцэптуальна ўсё правільна кажаш, я там падтрымліваю канцэптуальна. Але мы не трактуем дзейнасць, умоўна кажучы, там азарёнка як дзейнасць пра свабоду слова, да? Мы яе трактуем як дзейнасць у арганізацыі, у составе групы, да? І ў гэтай групе, умоўна кажучы, едзе машына, а хтосьці за кірмом сидзіць, а трое пиздят людзей, напрыклад, да? Той, што за кірмом, он што, не вінават, он просто вадзій машыны, это же смешна просто. Конечно, вінават, таму што ён разумее, куды яны едуць. Ён разумее, што яны будуць рабіць, ён разумее, якія будуць наступствы. Ён не ў нейкім наркатычным там сп'яненні ў гэты час знаходзіцца. Ён прымае як індывідуальна самастойнае дарослае рашэнне. Я частина гэтага гвалда. Я выконваю вот гэтую ролю. І тое, што ён не выносіць дубінку ў гэты момант, гэта не значыць, што ён не датычны да гэтай. І нават калі паглядзець на заканадаўства, фактычна ўсіх краінаў ёсць таксама удзел у составе там нейкай крымінальнай групы, так? І гэта не значыць, што ўсе ў гэтай крымінальнай групе забівалі, але калі ты ініфікаваў сябе як часціна гэтай групы, прымаў учасць, атрымліваў ад гэтага штосьці, неважна, грошы, асалоду, маральнае задавальненне, што датычна да гэтай групы, все, це частина гэтай групы. І я згодны, што пакаранне, я ўжо пра гэта казаў, можа адрозніцца. Таму, кажучы, чалавек, які забіваў апазіцыйных палітыкаў, павінен быць пакараны жорстка, а той, хто проста прапагандаваў гэтую палітычную структуру, менш жорстка. Але яны ўсе вінаваты і павінны панесці за гэты адказ. І ў гэтым сэнсе ўсе аргументы, што і Лёша прыводзіў пра тое, што ён не свабодны нейкі там чалавек, які проста выступае за Лукашенка, а працуе на гэты рэжым, гэта якраз усе гэтыя доказы у пункт таго, што ён часціна сістэмы і што ён вінават. І я таксама падтрымліваю слово Лёшы, што, умоўна кажучы, калі сёння ёсць нейкі працаўнік неважна якой сферы, які проста кажа, неважна, публічна, у інтэрнэце або сваім сваякам, што мне падобаецца Лукашенка, класны рэжым, ок, гэта пра свабоду слова. Але калі ты часціна гэтай сістэмы, ты яе пугоўваеш, атрымліваеш з гэтага нейкія бенефіты, то і вінаваты. Не, часціна гэтай сістэмы, гэта па сутнасці, калі мы пра гэтую сістэму кажам пра лукашэнкаўская дзяржава, так? Калі мы кажам, што з'яўляецца гэтай злачыннай арганізацыяй лукашэнкаўскай дзяржавы? Правлячы клас, а не прям дзяржава, як усе людзі, не як краіна. Не як усе людзі, а ўсе людзі, которые працуюць на дзяржаву, атрымліваюць грошы ад дзяржавы. Так? То бок, усе бюджэтнікі, па сутнасці, падпадаюць пад эту катэгорыю. Орнік, які падбітае Мінск, падпадае пад эту катэгорыю. Не, пад это, просто... Мы ему скажем, ай-яй-яй, что ты, вот его наказание будет, это ай-яй-яй, вы что-то... Мы же писали якраз так про то, што трэба ацэньваць індывідуальна, а хто што зрабіў. Да, ён працаваў на дзяржаву, але
вот мы разглядаем же, мы же як бы выступаем супер Лукашенко не тому, что у нас улицы брудные, да, або чистые на суве, а тому, что ён зрабіў палітычны гвалт, да, тобто ён абмежаваў палітычную свободу слова, індывідуальную свободу людей, АСР там забіваў, катаваў і все. І вось по гэтым пунктам мы як бы ацэнім, типа вось ты прыбіраеш к вуліцы, а ён датычны да чагосьці з пунктаў абвінавачання. Ну і побачыш, што не, і мы скажам, ну, чел, не датычны. Не, ён датычны можа быць, окей, это будзе не просто прыбіральшчык, але такі камунальшчык, які, напрыклад, замалёўваў графіці. Ну, да, все. Про замалёўваў графіці таксама это вельмі спрэчнае пытанне, таму што калі гэта прыватная тэрыторыя і хтосьці там штосьці намаляваў, і таксама могу замаляваць. Это не значыць, што я абмяжоўваю сваё слова. Ну, але глядзі, ты абмяжоўваеш свабоду слова толькі калі ты замалёўваеш на тэрыторыі таго чалавека, які сам на сваёй тэрыторыі ўмясціў альбо дазволіў умясціць гэты напад, так? І ў такім выпадку, незалежна ад таго, ці ты працуеш на дзяржаву, ці не працуеш на дзяржаву, па сутнасці ты робіш пашкоджанне чужой маёмасці. Так, вось, але у нашым выпадку, то бок, калі мы кажам пра дзеянні азарёнка ў вакууме, незалежна ад таго, да якой арганізацыі ён належыць, так, то мы кажам, што гэта свабода слова. А потым мы кажам, окей, гэта перастае быць свабодай слова, там, ну, з вашай пазіцыі, таму што азарёнак атрымлівае дзяржавы грошы, таму што ён частка гэтай машыны, так? І толькі, але адных пунктаў, да. Не, пачакай, а калі не толькі, то тады што? Ну, окей, таму што, давай так, таму што тут, мне здаецца, вельмі важна это дакладна вызначыць. Таму што дзеянні азарёнка спрыяюць таму, што машына працуе гвалтоўна лепей. Да, ён ідэнтыфікуе сабе часціна гэтага калектыву, то это таксама важна. Воно кажа, прыбіраеш на вуліцы, наўряд ці ідэнтыфікуе сябе як часціну каманды Лукашенка, да? Ой. А можа, а чаму не? І што, і этот ран становіцца больш ці менш вінаватым? Нет, мы все адно глядзім на яго дзеянні. Вось, і мы глядзім на яго дзеянні, і калі гэты прыбірае, ну, гэты камунальшчык, так, замазывае графіці, напрыклад, на дзяржаўным будынку, так? Ён замазвае графіці на дзяржаўным будынку, альбо замазвае графіці на тэрыторыю таго чалавека, які супраць графіці не будзем браць пад увагу, на дзяржаўным будынку, каб не было дадатковых супярэчанняў. Так? Па сутнасці, гэтае дзеянне само па сабе не з'яўлялася б ніякай праблематычна. Так? Ён бярэ і замазвае штосьці, што намалёвана на дзяржаўным будынку. Але пры гэтым можна сказаць, што замазванне апазіцыйнай графіці узмацняе рэжым. Не ў такой ступені, як это робіць, можа быць, словы азарёнка, але калі мы... А можа быць, нават і ў падобнай. Таму што азарёнка ніхто ўсур'ёз не прымае. Вось, а графіці баявы дух насельніцтва падымаюць. Вось, і вось гэты камунальшчык ездзіць па ўсяму Менску, замаляваў за сваю кар'еру там тысячы гэтых розных апазіцыйных графіці, і ягоныя дзеянні ў вакууме як бы нармальныя. Так? Але пры гэтым ягоныя дзеянні вельмі нават узмацнілі рэжым Лукашэнкі. Ці можна яго за гэта асудзіць, ці з'яўляецца ён злачынцам за таго, што ён это зрабіў, это першае, і другое, ці можна яго падарваць? Ну, глядзіце, па-першае, уже мы размаўлялі пра тое, што па-харошаму, каб не было такіх спрэчак і пытанняў, павінна дзейнічаць нейкая інстанцыя а-ля суд, якая ацэньвае і дае ацэнку шкоды для беларускага народа, грамадства, тых або іншых дзеянняў. Я думаю, што от калі, я ж не суддя гэтага цудоўнага суду, а сёння мы суддзі, мы судзім з лібертарыянскай дзейнасці. Да, давайте судзіць, раз уж. Брэк. Але калі вот так вот зноў жа пафантазаваць, да, і я праслухаў там ты абвінавачанні, які ты там агучыў, я бы сказал, што да, ён вінаваты, і вінаваты там, на нейкі адсотак, і да, яго не трэба, гэта настолькі незначная дзейнасць, што, напэўна, нейкі штраф можа быць там, типа сказаць ему ўсё, у будучым ты павінен бараніць свабоду, а не супрацьстаяць яе. Але трэба яшчэ раз разглядзець там дакладна, што былі за кейсы і ўсё іншае, да? І тоже у канцэпты типа суда ёсць яшчэ такое паняцце, як типа умысел, да, ці быў якийсь умысел яго, да? Калі ён гэта рабіў ідэйна, ён кажа, я хадзіў там
поначалу замазывалось, я оппозиционный граффити, потому что я за Лукашенко, я хочу там, как я пережим вставал, ну, окей, может там штраф реально ему дать. А калі ён просто ему сказали там штосьці зрабіць, ён зрабіў і все, ну, штраф таксама, але меньше я б отдал, потому что, ну, типа, чел вообще безыдейный, тут фигню сказали, он сделал там все інше. Ну і самое галоўнае, у яго дзеяннях няма прямого типу гвалта, закліка да гвалту, нейкіх дзеянняў, які прыводзяць да гвалту, забойства і палітычных там абмежаванняў. Вось, у Азарёнка, яшчэ раз, у яго супертаксічная пазіцыя. Ён напрямы кажа, давайте іх там арыштоўваць, катаваць, нігде вам спакою не будзе. Того, не ведаю, я разумею твою францішак пазіцыю, але мне здаецца, што Азарёнак самы горшы варыянт, опцыя для абароны Таму я яго і выбраў. Калі размаўляю з лібертарыянцамі. Я мог бы Пратасевіча выбраць, напрыклад, так? І тут быў бы іншы кейс, і дадатковыя складанасці ўзнікаюць. Просто, на мой погляд, нават калі мы бярем кейс настолькі крычашчы, настолькі нам усім ненавісны, як Азарёнак, ён усё роўна не виновен. І тое ж самае і камунальшчык не виновен. Мент виновен. Може, він просто паперки писав там десь, ну, і все. Ну, в зброю видавав там просто. Ну, там дубінки стоїть, на складі дубінки видає, що він винний. Формально ніякого злочинства не робив. І він подавав снаряди, розумієш? Так, Азарёнак не подаваў снаряды. Ён казаў, што падаваць снаряды — это добра. Ну, зразумела, яшчэ раз, я шчыра кажу, што я не... Ну, давай, окей, твоя пазіцыя ў тым, што Азарёнак увогуле павінен быць пакараны. Максімальнае пакаранне для Азарёнка — это люстрацыя. Это тое, што ён больш не можа займаць ніякіх дзяржаўных пасадаў. Окей, я б пагадзіўся яшчэ на тое, каб забраць у яго права выбаршчык. Але гэта ўжо нерэальна. Так... Але домасць, якую ён зарабіў на прапагандысцкай працы, можна забраць? Ну, тады трэба забіраць, калі мы возьмем гэта як прынцып, што ў яго можна забіраць, таму што ён атрымлівае ад дзяржавы, значит, можна забіраць усё, што хто-небудзь атрымлівае ад дзяржавы, так? Тут просто я прыхільнік, і мне гэта адна... Ну, у вас забралі, мы аддаем назад. Ну, це все трэба аддаваць. Просто добра, але ў такім чалавек больш аддае. Ён просто больш аддае звычайны чалавек ад дзяржаве, чым ад яе атрымлівае. То есть я, як там айцішнік, я больш аддаў дзяржавы, чым атрымаў ад яе. Таму што, Ну, окей, но мы ва ўсіх будзем усю маёмасць забіраць, калі мы будзем пад такім. Атрымліваецца, да. Ну, зноў ж, дзівіце, гэта пытанне ацэнкі, да? Мы зараз просто ходзім ад пытання адказнасці за выказванне, там, да? У бок иллюстрации. Иллюстрация, да, очень классная такая тема. У меня долгий час, я покуда вел еще активно Твиттер, у меня был такой хэштег, который я просовывал: иллюстрация непозбежна. И я вельми часто про это казал, что типа усі менты, КДБшники, бойтесь, вот пераможа революция, усіх поуселяем в ваши хат, позабираем машины, яшчэ і штраф за всю вашу зэпку за 20 год дадим вам там 20 миллионов белорусских рублёў. Ось, і все жыццё будете выплачваць назад. Ось. Але ну, гэта трошки іншая тэма. Я просто хотел бы закласчыць, што ў нас тут заходжанне ў канцэпт адказнасці якраз у тым, што па сутнасці Азарёнак не павінен несці адказнасці, не кажу зараз пра ілюстрацыю, а як пакаранне за сваю дзейнасць, таму што ў прынцыпе гэта дзейнасць падпадае пра канцэпцыю свабоды выказвання, да, свабоды слова. А у нас пазіцыя ў тым, што мы яго не ацэньваем дзейнасць як дзейнасць звязаную з выказваннем індывідуума, а ацэньваем як датычнасць да агрэсіўнай групы, якая ажыццяўляе акты агрэсіі, да, гвалт, катаванне і іншае. І гэта пытанне ўжо таго, як мы будзем трактаваць. Пытанне вельмі класнае, таму што па сутнасці, калі мы марым, што калі-небудзь Беларусь будзе вызвалена, гэта тое пытанне, якое пастане перад грамадствам. Як мы ацэньваем усе дзеянні? Мы іх ацэньваем цераз гэтую прызму свабод, або мы ацэньваем праз прызму датычнасці да вось гэтай дзяржавы. І ад гэтага будзе залежаць, як ажыццяўляецца суд, як ажыццяўляецца пакаранне і ўсё іншае. Пытанне вельмі класнае. Я не думаю, што мы зможам прям сёння знайсці нейкі прям адказ. Ну, то, што я бачу, што вот у Францішка пазіцыя ацэньваць праз прызму свабод, у нас з Лёшай праз прызму датычнасці да групы. Вось, да групы, якая ажыццяўляла.
Ну, крацей, паглядзім. Тут пытанне ў тым, як это Ну, і, дарэчы, наконт ментоў, якія нікога не білі, так? Якія выдавалі дубінкі там ці што-небудзь такое. Я не лічу, што яны павінны сядзець. Я лічу, што яны павінны быць люстраваныя. А чаму яны тады Ой. павінны быць ілюстраваны? Яны ж не вінны ні ў чым. Ну, ілюстрацыя гэта ж таксама пакаранне. Люстрацыя гэта хутчэй вельмі цяжка знайсці якую-небудзь аналогію для люстрацыі. У прыватных сістэмах гэта было мы цябе звальняем і больш не возьмем на працу. Ну, да. Вось. І гэта ты можаш Гэта рабіць сам як табе захочацца. Гэта ўжо Як сам. табе захочацца. Калі мы кажам пра люстрацыю ментоў, мы не кажам пра тое, што ім нельга будзе там, не ведаю, у ахове працаваць, увогуле хоць дзе-небудзь працаваць. Ім нельга будзе займаць дзяржаўныя пасады. Тобто яны вінныя ў чымсьці, правільна? Ну, калі ты санкцыі на них Яны былі дрэннымі супрацоўнікамі. А- Так. Мы хутчэй за таб. Тут нельга паставіць Можа, яны лепш прынцыпова, сталі? таму што Ну, калі яны навучацца, вот яны былі дрэннымі супрацоўнікамі, яны навучылись, сталі лепшым і гэта дыскусійнае пытанне. З пункту Ну, гледжання таго, ці ілюстраваць ментоў, якія не рабілі гвалт, гэта пытанне мэтазгоднасці. Таму што я лічу, што мы маем права так рабіць, это не абавязкова рабіць. Што люстраваць мы маем права каго заўгодна, на мой погляд. Чалавека, які там, не ведаю, нічога ніколі не рабіў, яго можна ілюстраваць. Гэта не парушэнне свабоды. Ладно, чуеце, у нас есть цэлы выпуск пра гэта з камендантам, які праз агульнае права, вот тое ж самае, што і пра вайну, это тое ж самае можна прыкласці да вось гэтых пакаранняў ментоў і ўсяго гэтага. Там ён расказаў, ці можна бамбіць рускіх дзяцей, ці не можна, ну і тут такі ж самы сэнс. Таму, калі слухліва... Вічы выпуск з камендантам. Так, глядзі. Ну, на мой погляд, это ўсё ж такі трохі розныя сітуацыі. Не бачу розніцы. І тут, дарэчы, калі мы гаворым нават пра мачыць там рускі мірняк, так, то сітуацыя, у якой пра якую гаворыць камендант, што суд агульнага права можа не пакараць тых людзей, якія гэта рабілі. Гэта ўсё роўна нават не сітуацыя пакарання. Так, мы не гаворым пра пакаранне рускага мірняка пасля таго, як вайна скончылася. Мы прагаворым пра тое, што вайна ідзе, і за часу гэтыя ахвяры у выніку бамблення будуць непазбежныя. Так? І ў такім выпадку суд агульнага права, хаця прызнае, што гэта парушэнне правоў, але, можа быць, вызваліць ад адказнасці. Гэта ўсё ж такі іншыя рэчы. І ў такім выпадку можна, калі казаць пра аналогію з камендантам і пра аналогію там з нейкімі там падрывамі і так далей, там не ведаю, не хачу, шчыра кажучы, казаць ні пра якія падрывы і так далей. У мяне вялікае пытанне нават да рацыянальнасці падыходу, які ты, Еўген, прапануеш да таго, ці мае гэта сэнс, але у нас і так ужо шмат часу займаюць этычныя пытанні тут. Вось, і калі казаць пра нейкую аналогію, да, то там хто-небудзь возьме наб'е морду азарёнку, так? Вось, і аналогія была, што суд агульнага права мог бы прызнаць, што набіццё морды азарёнку было непазбежным для таго, каб пазбавіцца ад дыктатуры і вызваліць сябе ад адказнасці, але яно не скажа, што ты меў права набіць морду азарёнку. Вось, это першае, і другое, ты не зможаш набіць морду азарёнку пасля падзення рэжыму. І пасадзіць яго, і ці што-небудзь яшчэ з ім зрабіць. Праблема, калі вызначыць, вот, што рэжым ужо паў. Ну, тобто, есть рэвалюцыйная сітуацыя. А вось это вось суд агульнага права будзе вырашаць, Так. ці былі ў цябе прадпасылкі рэальна лічыць, што без пабіцця морды азарёнка рэжым яшчэ не паў. Ну так. О, І рэжым можа скончыцца, калі там новая ўлада прыйдзе, напрыклад. А значыць, все іншае вырашаецца рэвалюцыйным вайсковым судом. І все становіцца на рэйкі, як мусіць працаваць, здаецца. Глядзіце, яшчэ тут прагучала вельмі класная ідэя, за якую, мне здаецца, варта зачапіцца. Было агучана, што падчас баявых дзеянняў адбываюцца нейкія падзеі, якія бываюць, да? Сёння по факту азарёнак з'яўляецца часцінай гэтай сістэмы, і калі так адбудзецца, што адбудзецца нейкі акт індывідуальнага тэрарызму і азарёнак у ім загіне, то по факту адбываецца супрацьстаянне супраць сістэмы, ён яе частка, і ён загінуў вось як жыве гэтай сістэмы.
Пасля суд можа вырашыць, конечно, што да, забіваць людзей гэта пагана, але нікога не пакараць, таму што бываюць дзеянні, у якіх яны забівалі прадстаўнікоў апазіцыі, апазіцыя забівала прадстаўнікоў улады. Тобто гэта вельмі легалізуе любыя акты супраць любых дзеячаў існуючых. Магчыма, фішка ў тым, што мы не можам ведаць, як вырашыць агульнае права, яно можа вырашыць як заўгодна. Это па сутнасці залежыць ад таго, ці удасца даказаць, што гэта было апраўдана ў агульна зразумелым цівлечым. Нават напісаць, як будзе проста все самі вырашыць так. Ну, як вялікая купа людзей будзе гэта трактаваць, так і будзе. Так, і таму, і мне здаецца, дарэчы, адна з прычын, чаму ідэя адзінкавага тэрарызму не будзе эфектыўнай, таму што яна не прымецца беларускім грамадствам. Абсалютна. Яна будзе асуджацца абсалютным грамадствам, яна будзе разглядацца як падтрымка тэзіса Лукашэнкі, што вось гэта апазіцыя хоча дэстабілізацыі, вайны і смярцей. Так, і наўрад ці беларускі суд агульнага права апраўдае падрыв. Я вот тут класнае, дарэчы, пытанне. Я бы хацеў яго трошкі так разгарнуць, просто сказаць, што увогуле, моя пазіцыя на сённяшні дзень адносна вялікай колькасці пытанняў, яна, напэўна, не спадобаецца і будзе вельмі непапулярная, як і большасць маіх поглядаў. Але я лічу, што якраз такі ў дзейнасці рэжыма дыктатуры там Лукашенка, Пуціна ў Расіі та іншых нейкіх праблем, якія закранаюць вялікую колькасць людзей, не вінаваты, можна кажучы, адзін чалавек. У рэжым Лукашенка не вінават Лукашенка, да? У ім вінавата вялікая колькасць людзей, якія его абслугоўваюць, дзейнічаюць, падтрымліваюць. І калі мы кажам пра пытанне ці падтрымае грамадства акты індывідуальнага тэрарызму, мы можам там запытаць, умоўна кажучы, чаго хоча грамадства і даведацца, што, умоўна кажучы, сучаснае беларускае грамадства 51% хоча жыць у камуністычнай Беларусі з фюрерам Лукашенка і вообще класна, супер, кайф. Ось, і пытанне проста ў тым, мы спробуем ствараць тую рэчаіснасць, у якой мы жывем, или падыгрываць таму, што існуе. І, умоўна кажучы, той рэжым, які сёння існуе ў Беларусі, магчыма, тая магчымасць, што ён існуе, стала наступствам гістарычным, да? Тобто стагоддзі да гэтага быў пачатак Савецкі Саюз, там НКВД, знішчэнне беларускай эліты, канцлагеры, там ўсё іншае. І вот так адбываецца 100 год, і вот сёння 51% гэта падтрымлівае і кажа, што супер класна там. А моя пазіцыя такая, што я выступаю за тыя ідэі, якія я падтрымліваю. І тобто мне не так важна, што пра гэта думае 51% беларускага насельніцтва. Калі мне сёння 51% беларускага насельніцтва скажа, што не трэба змагацца радыкальнымі метадамі супраць рэжыма Лукашенка і што ўсё класна, я кажу, окей, гэта ваша права, вы можете так думаць, мне гэта не цікава, я ўсё буду ажыццяўляць тую палітыку, якую я лічу правільнай. Вось. І з цягам часу, магчыма, большасць будзе на маім боку, а можа быць і не. Гэта да таго, што вельмі, мне здаецца, слабы аргумент апеляцыя да грамадства. Грамадства, магчыма, сёння атрымлівае забарону свабоды слова. Памыляецца, магчыма, зараз, а потым мы дазнаемся, што... Канешне, і таму мы можам выкарыстоўваць метады пераканання грамадства. А калі ты не пераканаўшы грамадства, прыступаеш да такіх дзеянняў яўна гвалтоўных супраць людзей, которые не з'яўляюцца яўнымі гвалтаўнікамі, мы іх пераконвалі. Значыць, мы херова іх пераконвалі. Вот так і скажы таксама. Вы херова пераконвалі рускіх, што не можна украінцаў забіваць. А я пераконвалі рускіх. Рускія. Яны пераконвалі. Калі пачалося паўнамаштабнае гэта вторгненне, Зеленскі выйшаў і на рускам языке сказаў: чувакі, мы ж братэрскі там народ. Не, мы не ў тую степ сыходзім. Ну, не ў тую степ сыходзім. Тут вельмі цяжка і вам штосьці дыскутаваць, таму што тут пытанне пазіцыі. Я ще раз кажу, мне пазіцыя такая, што я падтрымліваю, што трэба працаваць з грамадствам, што трэба рабіць так, каб твоя ідэя падтрымліваць большасцю грамадства, распаўсюджваць ідэі. Супер, усё падтрымліваю, але ў той жа час мне ўсё адно, як думае большасць, і мои індывідуальныя погляды палітычныя не зменяцца ад таго, як думае большасць. І як контраргумент просто хочу сказаць, што
Яшчэ раз, мы дыскутуем тэарэтычна, філасофствуем, як Майя сказаў, у вакууме, так? Але ёсць рэчаіснасць, якая вакол нас, і яна адрозніваецца. Як мы казалі пра Азарёнка, да, Азарёнак у свабоднай Беларусі можна как бы аргумент Азарёнку, каб выступаць супраць рэжыму Лукашенка. Таму што калі б рэжым Лукашенка паў і была дэмакратія, Азарёнак мог бы казаць усё тое ж самае і не быць пакараным, і не баяцца, што яго на вуліцы там заб'юць, найдуць, паб'юць і іншае. Там Не, ну гэта бы ён мог баяцца, ну просто была бы свабода слова, да, і што ён маў бы на гэта права, да? Але ты умовы, якіх ён гэта робіць, могуць прыйти да таго, што аднойчы ён як бы выйдзе на вуліцу і штосьці там адбудзецца і ўсё, і на гэтым кані. Ой, тое ж самае про выбар большасці людзей. Можам мы сёння ў Крыму правесці рэферэндум і запытаць у іх, ці хочуць яны быць. Давай я цябе перарву тут трохі. Я не казаў пра выбар большасці людзей. Я казаў пра тое, што каб цябе апраўдалі ў дзеяннях, якія з'яўляюцца злачыннымі, для гэтага трэба, каб гэтыя дзеянні апраўдала не проста большасць людзей, а падаўляючая большасць людзей. Так, калі ты хочаш забіць невіннага чалавека і каб суд цябе выпусціў, то трэба, каб 99% лічыла, што ты зрабіў правільна. Так думаў. Ці не патрэбна. Але, яшчэ раз, Я маю на увазе, што агульнаграмадская думка павінна... не заўсёды так насправді працуе. Вот ёсць Ізраіль... Яно ніколі амаль так не працуе. Это хутчэй, як яно мусіла працаваць, калі б мы выкарыстоўваем гэты інструмент, каб нашу кропку зору з лібертарыянскіх пазіцый апраўдоўваць. А так, в рэальнасці яно абы как працуе там увогуле. У рэальнасці у нас дзяржаўныя суды. А дзяржаўныя суды вырашаць так, як нават пытанне асуджэння, там, тыпу, як ставіцца да бамбардыровак Ізраілем там Хамасу. Тут же няма, што здаецца, весь свет супраць там Ізраіля. Шмат краін асудзілі гэта ўсё і ўсё. Да Ізраілю самому нібы вдоль ліхуе. Не, суд же таксама не будзе працаваць так, што вось мы бярэм гэтае пытанне, і вось мы бярэм, як там людзі галасуюць, што там будзе адбывацца. Выглядзець прэцэдэнты, будзе глядзець агульнае стаўленне да падобных тыпаў рэчаў і так далей, каб гэта не было суджэння, каб это не было падстрайвання права пад канкрэтны выпадак. Так? І гэта, мне здаецца, адна з рэчаў... Дык Мус асудзіў Натаньяху, пры гэтым не асудзіў Пуціна. Такі суд мы асуджаем, да? Такі суд дзяржавы, гэты суд, Ладно, мне здаецца, нам пора ўжо завяршаць. Уже все стамілись, капец. Давайте яшчэ просто, можа быць, зробім выпуск, можа ўжо ў наступным сезоне, тому што гэта ўжо хуткі скончыцца. Таму дзякую, хлопцы, што паспрачаліся на такі вельмі цікавыя тэмы. Я думаю, што у нас ёсць вельмі шмат прасторы, пра што паразмаўляць, так што дзякую, што сёння ў нядзелю прыйшлі на падкаст. Так, я таксама дзякую вам, што паклікалі. Вельмі рад быў за доўгі час зноў публічна, так бы мовіць, трошкі агучыць свае не вельмі папулярныя пазіцыі. Вось, класная ідэя. Пры канцы проста хочу сказаць, што лібертарыянства у сучасных рэальнасцях заўсёды будзе стыкацца з гэтай праблемай тэорыі і практыкі. Што ў тэорыі вельмі шмат такіх ідэй асабіста я падтрымліваю і не бачу праблемы, але ў практыкі рэалізацыі ўсё набагата складаней і неадназначна. Добра, дзякую, Еўген, што прыйшоў. Усім дзякую, што нас глядзелі і слухалі. До наступнага разу. До наступнага разу.